Добрый вечер. Зараз пачнём. Па гуку павінен быць добры баланс. Бо як апынулася учора нешта, ўсё ж такі занадта высока быў Soul River. Добры вечар. Сёння 31, гэта літаральна засталося некалькі гадзін да Новага году. У кагосьці, можа, ўжо ён адбыўся. Такое таксама верагодна. Тыя, хто знаходзяцца дзесьці далёка на ўсходзе, напрыклад, у Грузіі. У Грузіі яшчэ вось зараз ён павінен адбывацца. Я зараз, дайце-ка я пагляджу, колькі часу зараз у Грузіі. Грузія. Час. Не, яшчэ не настолькі, не такая вялікая розніца, нешта мне падавалася больш. Усё ў парадку, у Грузіі яшчэ не святкую. Усё добра. Яна пачне толькі праз 4 гадзіны. Я столькі стрыміць не буду. Добра. Самая падрыхтоўка да Новага году, і справа ў тым, што я не разлічваю, што будзе шмат людзей на стрыме, але калі вы зараз самі рыхтуецеся да Новага года, я думаю, ідэальна нешта чыловенькае на фон паставіць, так? Сёння такія стрымы будзе. Ось, бо хутчэй за ўсё я вырашыў адкласці нашу зуброчную гісторыю Soul River, глыбока сюжэтную, каб сёння у вас была магчымасць нешта іншае на фон паставіць. Ось. Гульня Dwarf Romantic — гэта увогуле пазл, якім трэба складваць лакацыю, пакрыху складваць домікі і тэрыторыі, разам збіраючы велічэзную такую тэрыторыю. Чым далей ты можаш выкласць, тым лепей. Вось. Вітаю, Санвел, вітаначкі. Вось. Сэнс пазл толькі ў тым, каб складваць тэрыторыі, яна даволі такая утульненькая, прыгожая, і пакрыху разрастаецца, становіцца насамрэч складанай. Я не гуляў у яе, я толькі бачыў стрымы па ёй. Я вельмі буду зацікаўлены на яе выхадзе. На жаль, я да яе так і не дабраўся, бо лічыў, што, калі я да яе дабяруся. Вось сёння яе набыў, літаральна вось для стрыма. Хоць сам паспрабую. Што цікава, у яе няма ніякага... На героя мяча і магіі адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Вітаю. Вітаю, Гоман Лайв, вітаю, Джокамас. Мат колькі. Я, калі шчыра, не лічыў, што сёння хоць колькі людзей збярэцца, бо самая падрыхтоўка да Новага году, і, можа, людзі будуць занятыя сваімі справамі. Вось. У гульні не гуляў, і што мне спадабалася, вось гэта і ёсць галоўнае меню. Гульня не мае па тыпу новая гульня. Яна адразу пачынае з працягнуць. То бок мне вельмі падабаецца гэты прыём, але звычайна ён вельмі сюжэтны ў гульнях. Кожны раз, калі я яго бачыў, ён быў неяк звязаны з геймплеем гульні. Тут жа проста няма новай гульні, проста першае жа працягнуць і гэты туторыял адразу. Так. Добра. Разварочваць, добра. Добра. І вось наш калода нашая картак. Добра, куды я павінен? Ага, вось, у мяне в любом выпадку абрана толькі адная. Давайте кладзем. Ёсць. І можна разгортваць. Там поле будзе тады. Атрымліваецца добра. Тут лес. Я так разумею, што гульня будзе пакрыху мяне вучыць таму, што адбываецца, таму што я пакуль што растыківаю тое, што падаецца мне лагічным. Так, можна промаць групы элементаў, як лесы і вёскі. Так. Ага, трэба зрабіць лес, які будзе як мінімум даўжынёй у 5 тайлікаў. Добра, зрабілі. Права знізу, колькі ў мяне ёсць тайлаў. Я праігрываю, калі скончваюцца колькасць тайлікаў у мяне у далоні, скажем так. У мяне іх зараз 94. Так. Давайте лес вось так замкнем. Там гарадок нейкі ёсць. Ага. Мы атрымліваем тайлы за тое, што робім квесты. Ага, добра. Но мне патрэбна зрабіць квест на 5 домікаў. Так. Зрабілі. Вось так выканаў квест. Добра, мне дадалося тайлаў. То бок, логіка зразумела. Нам патрэбна бясконца рабіць квесцікі, каб мы не прайгралі. Так. Тады проста пакуль складваем, а там разбярэмся, правильно? Канкрэтна яшчэ адзін мне патрэбны. Мне не патрэбна больш. Зразумеў абмежаванне, мне патрэбна канкрэтная колькасць. Не больш, не менш.
Галаваломка? Ну, по типу галаваломка. Гэта хутчэй пазл, чым што-небудзь яшчэ. Так. Выкананне гэтага квеста дало нам сцяг, які паказвае, што гэта групу можна скончыць закрыць яшчэ раз, каб атрымаць дадатковыя поінты і тайлы. Ага, будзе зачынена тады, калі яна будзе скончана зусім, то бок не мае сэнс. Ці будзем мы варыць піва? Не, не будзем. Вітаю, Рэгана. Добрый вечар. Мы будзем хутчэй будаваць проста тэрыторыю пакрыху забудоўваць. Давайте сюды. Я, можа, неправильно раблю. Давайте тэрыторыю закрываць пакрыху. Вось так. Можна горад пашырыць. Вось так. Домікі далей ідуць. Магу я лес вось так працягнуць? Так, давайте лес вось так. Аб'яднуем. І там, калі трапны будзе тайлік з дамамі, можам тады яшчэ і горад павялічыць. Так, мне з полем патрэбна поле. Ось. Зачынілі. Мне падавалася яно... ось тут яшчэ можна зачыніць. Добра, мне яшчэ одно поле патрэбна. Дождь стукае па падваконе. Ну, так, такая зіма. У мяне таксама снегу няма, так што... Не одна такая. Так, можна аб'яднаць, бачыце? Оп. Але толькі гэта мне... Навошта я гэта зрабіў? Мне ж квест патрэбна выканаць. Оп, зрабілі. Ёсць. Чыгунка. Добра, у нас цягнічкі будуць. Так, ёсць абмежаванне той, якіх патрэбна ставіць. І іх канцы не могуць весці ў іншыя тыпы тайлаў. Неправільныя кропкі адзначаны чырвоным крыжыкам. Як дапамога ў туторыяле. Добра. Вода тады. Давайте вось таку вось сюды куды-нибудь. Ага, і там будзе тайлік. Блін, мне трэба уважлівей глядзець, якія наступныя тайлы. Бо зараз у мяне рака працяўблася. Давайте вось так. Паспраблю правіць. Там потым, там просто рака тады ўвогуле ніяк не пойдзе. Тады будзе дзве чыгункі вось тут і вось тут. Так. Кожны раз, калі мы ставім тайл, мы атрымліваем дадатковыя пункты. Чым больш пунктаў, тым лепей. Трэба сабраць 100 пунктаў, каб скончыць туторыял. Зразумеў. Прыгажосць. Так, а тут у нас лес. Так, давайте. Куды б тебе так поставить? Давайте, можа... Я бы жадал аб'яднаць там вось тую тэрыторыю, поля. Але там же яшчэ будзе яшчэ і домик не вельмі удала, мне падаецца. Вось так, мне падаецца, на потым можна пакінуць. Тут у нас будзе чысты лес. Яшчэ чыгуначка. Што я магу з чыгункай зрабіць? Яна будзе разварочвацца, я не вельмі жадаю, каб мне чыгунка ў адзін бок шла. Ну, давайте, вось так. Пакінем. Калі усе 6 ускрайкаў нашага гекса падыходзіць пад сваіх суседзяў, яно лічыцца як ідэальнае размяшчэнне і дае дадатковыя пункты і адзін дадатковы тайл. Ага. Добра. Новы тып тайлаў. Гэта ветраная млын, карацей. Так, новая. Гэта у нас атрымліваецца, мы прайшлі туторыял, я так разумею, і гульня далей будзе толькі, не меце ніякіх па тыпу правілаў, то бок яна літаральна вось пра гэта пра раскладванне палей, і мы пакрыху будзем проста адчыняць новыя тайлікі і ускладняць сабе гульню. На гэта пойдзе 16 тайлаў на лес. 16+, то бок мы можам сабраць колькі заўгодна, толькі больш за 16. Добра. Будем пашыраць лес. Давайте вось так. Нечым нагадвае Каркасон. Так, нечым нагадвае, але гэта на аднаго гульца атрымліваецца. І разлік на тое, што ты змагаешся з колькасцю тайлаў. Вось яна вельмі такая, ёсць у яе нейкі свой рытм такі.
І пры гэтым яна становіцца даволі складаная, чым далей ты забіраешся, то бок гэтае поле можа быць гіганцкім насамрэч. Вось. Я толькі абмежаваны сваёй здольнасцю, як далёка я магу забрацца. Вось. Я гуляю яе ў першы раз, таму яшчэ ў мяне я разбіраюся па дарозе. Так, вось так мы можам зрабіць. А чаму я тут не магу расставіць? А, таму што тут рэкі павінны быць. Добра. Гэта тады не закрые тайл. Давайте вось так паставлю. Паспрабую рабіць у ідэальнае. Можа быць, гэта неправільна для гульні, але я паспрабую рабіць ідэальныя тайлы расстаўляць. Тут як возера такое атрымліваецца. Давайте вось так яго зробім. Далей лес працягваем будаваць наш. Вось такім чынам. І тут ёсць паўнавартасны лес вялікі. Горад будзем распаўсюджваць вось тут. Ён павінен быць на 6+, то бок я зноў жа не абмежаваны, магу проста лес пабудаваць проста нейкага памеру. Можа пагоня за ідэальнымі тайламі гэта такое сабе, як ідэя? Пакуль я не ўпэўнены. Так, у нас тут ёсць лес. Можна яшчэ адзін горад пачаць, так? Давайте вось так пакуль пастаўлю. Бо лес у нас распаўсюджваецца, ўсё расце і расце. І чым больш лес, тым прасцей выконваць квесты на гэты самы, на лясы. Это вельмі зручненька. То бок мае сэнс іх складваць у адно месца ўсе. Рака далей. Давайте няхай сюды пойдзе. Так, гэты лес у нас ідэальна не атрымаецца ніяк, як бы мы не рабілі. Давайте вось так. Тут зноў жа тут лес ёсць і горад невялічкі. Давайте вось так. Сюды для пашырення. Горад. Працягваем будаваць вось гэты горад у гэтым баку. Няблага пакуль ідзе. Можа, як у Каркасоне тут можна закрываць некаторыя тэрыторыі, я не ўпэўнены, як гэта працуе тут. Давайте вось так зачынім. Чыгунка. Першая чыгунка. Няхай вось тут будзе. Больш месца будзе. Ну ж, я пакуль не вельмі заняты тым, каб сачыць, дзе я размяшчаю палі, і я не ведаю, не гляджу наперад. Я вельмі так нетактычна гэта ўсё раблю. Давайте, можа поле вось тут. Няхай будзе. Альбо не, вось так. У нас ёсць чыгуначка. Так. Давайте вось так. Няхай пойдзе далей. Раку, вось цікава з ракою. Ці варта мне яе абавязкова працягваць пэўным чынам? Давайте вось так зраблю. Чыгуначка ідзе далей. І ці варта мне зачыняць гэтыя чыгункі, альбо можна проста працягваць іх пракладваць, як я пажадаю. І цябе віншую, Сернагайзер, вітаю. Давайте трошки... Так, ну я тут гуляю, але я буду працягваць гэта паўтараць на працягу тыдня і буду яшчэ расказваць. Вось, бо гэта такая штука, якая, уплывае, скажем так, на стрымы і, з вами дзяліцца яшчэ, што ў мяне ўвогуле. Ужо па тым дажджом двойчы прайшоўся. Ух. Я шчаслівы, што мне не патрэбна сёння на вуліцу. Было патрэбна, але я праспаў той момант, калі гэта было патрэбна. Так. Горад. Далей. Робім. Ёсць. Дык вось, што ўвогуле адбываецца? Давайте так пакраху. Сама гульня. Гэта зараз не пра гульню будзе, гэта будзе пра стрымы. Са стрымамі ў нас. Стрымы застаюцца ўсё з імі ў парадку, не хвалюйцеся, калі што.
Я раблю зараз, ну, зараз ёсць змены невялічкія на стрымах. Гэта дадалося галасаванне за грошы. Чым сэнс? Вы зараз можете адправіць не толькі балы на гульню, але можете яшчэ і прагаласаваць за гульню на кофе. Такім чынам вы падтрымаеце не толькі мяне, але яшчэ і праекты, над якімі я зараз працую. Вось, так што калі у вас ёсць такое жаданне, гэта я буду вельмі вам удзячны. У чым ідэя зараз і на чым увогуле ідзе праца? Я зразумеў, што пра некаторыя рэчы я зусім не распаўсюджваюся пра тое, што я раблю і гавару. Так, з вадой давайте разбярэмся. Вода. Сюды пойдзеш. Вось так, калі што мы там возера паставім яшчэ. Лес таксама трэба зачыняць, ну, рабіць больш. Цудоўна. Так вось, на чым зараз ідзе праца ўвогуле? Я пакрыху паляпшаю, ну, самого бота гэтага, які галасаваннем займаецца. Ён таксама, я выправіў баг учорашні, я раблю яшчэ яго паляпшэнні. Для сябе таксама зручнасці, бо у яго ёсць, скажем так, былі недахопы, якія, ну, з-за таго, што мне прыйшлося яго літаральна з нуля рабіць, то яго ёсць куды пашыраць і як яго паляпшаць. Таму ім трэба таксама займацца. Так, это не ідэальны тады тайл атрымліваецца, калі я так паставлю. Акрамя таго, ёсць ідэі, ёсць яшчэ два праекты, якімі я займаюся. Ёсць ідэі яшчэ некалькіх. Адзін з іх гэта пераклад гульні. Я пра яго узгадваў учора, але не жадаў гаварыць, што за ён. Ён пакуль яшчэ на стадыі прататыпа. Я займаюся перакладам адной з гулян. Я не жадаю гаварыць якую, бо я пакуль яшчэ толькі пацвярджаю, што ў мяне ўсё тэхнічна атрымаецца. У мяне ёсць праблема адна пэўная, якую, я думаю, не такая вялікая праблема вырашыць, трэба толькі час пабавіць на яе. Вось, у гэтай гульні ёсць, яна не прымае пакуль, я пакуль змог распакаваць тэксту гульні і запіхнуць яго назад ужо змененым, то бок гэта ўжо няблага. Адзінае, чаго ў гэтай гульні пакуль не хапае, гэта шрыфтоў. Шрифты, на жаль, там шмат той тэкст, які я дадаў, там я вызначыў як мінімум 4 літары не падтрымліваюцца ўвогуле, то бок там квадраты замест гэтага ў гульні. Вось, мне трэба будзе разабрацца з гэтым, і тады, у прынцыпе, я лічу, што прататып гатовы. Бо гэта значыць, што тэхнічна пераклад можна зрабіць. Ну, я уяўляю сабе, ну, я думаў, што яго можна тэхнічна зрабіць, але мне патрэбна маё жа пацверджанне ад мяне, што я дакладна магу займацца гэтым і на штосьці разлічваць на нейкі пэўны результат. Вось. Так што калі я разбяруся са шрифтамі, я магу сказаць, я назову гульню, я пакажу нават, што ў мяне як ідзе працэс з ёй, і у мяне ёсць план дзеянняў, як я збіраюся гэтым займацца, то бок гэта не будзе, ну, просто ад балды, што патаку. Я працую кудысьці ў невядомасць, скажем так. У мяне ёсць ідэя, як я спрабую гэта давесці да канца. Вось. Альбо нават калі не давесці да канца, я ўсё роўна дам усім доступ да сваіх напрацовак. Альфа-версію я ў любом выпадку зраблю для сябе. А калі нават я не змагу давесці гэта да ідэальнага нейкага варыянту для сябе, то я ўсё роўна падзялюся з усімі. Вітаю, Белаеш, вітаначкі. Вось, так што з гэтым перакладам будзе праца ісці далей. Ён дакладна дойдзе да... Калі будзе гатовы прататып, я магу дакладна сказаць, што я даведу яго да нейкага пэўнага стану. Так, неяк у мяне такое сабе пакуль атрымліваецца з жалезнай дарогай. Чыгуначка у нас такая сабе. Давайте я, можа, нішто не выратуе нашу чыгунку, или што. Вось. Акрамя таго, ідзе яшчэ, ну, ўжо нармальна так месяцаў, акрамя гэтага яшчэ ідзе агучка аніме-серыяла. Я пра яе не вельмі распаўсюджваўся, бо я зноў жа, я не той чалавек, які кіруе гэтым праектам. Ім займаецца Мармоль, калі хто ведае яго, ён зрабіў агучку от таксі ў 2 чалавека літаральна. Вось. І ён вельмі, скажем так, адказна ставіцца да гэтай працы і вельмі, ну, так, да халеры часу, скажем так, на яе выдаткоўвае, і результат бачны, гэта адчуваецца. Так што я спакойны за гэты праект, я ўпэўнены, што гэтая агучка, яна атрымаецца і атрымаецца файнай. Адзінае, што, ну, я пакуль не магу вам сказаць наконт срокаў, калі яна будзе гатова, бо ўсё яшчэ мы дзесьці ў палове агучкі гэтай. Вось. І у агучцы удзельнічае больш за 20 чалавек, можа нават яшчэ больш. Я баюся памыліцца, колькі людзей у гэтым удзельнічае. Вось. І гэта накладвае нейкі пэўныя абмежаванні, бо ўсе робяць гэта ў свой вольны час, і не ўсе могуць там хуценька, ну, скажем так, сядзець увесь дзень гэтым займацца.
Ось, такія ёсць абмежаванні пэўныя. Блин, нікуды не падыходзіць нармальна. Давайте, можа... Вось цікава, я павінен... Ага, то бок я павінен чыгунку зачыняць. Зразумеў, то бок чыгунку патрэбна зачыняць. Я зараз хернёй займаўся. Я яшчэ больш і больш яе рабіў, але яе патрэбна рабіць. Ну, типу, зачыненай. Зразумеў. Добра. Тады давайте... Блин, куды мне тады горад яшчэ пойдзе? Вось, і з-за таго, што не я з-за таго, што я не кірую гэтым праектам, я не магу вам сказаць, я не магу браць на сябе адказнасць і сказаць вам, што яна будзе гатова тады-то, бо у яе, агучана ўсё на палову у серыяла. Вось, які серыял зноў жа не кажу, бо зноў жа я лічу гэта гэта адказнасць Марволя, таму няхай ён, калі ён скажа, што ён гатовы падзяліцца гэтым, няхай ён і падзеліцца тады. Вось я буду, калі ён гатовы будзе гэтым падзяліцца, то я з вами таксама падзялюся, раскажу вам. Вось. Так што вось гэта 3 рэчы, якімі... О, новы тайлік, лакаматыў. Кайфы. Добра, прыгожа будзе. Таму, калі з гэтым будзе штосьці вядома і дакладна, то я з вами абавязкова падзялюся і пакіну гэта пакуль на яго. І я спадзяюся, я жадаю тайлік гэта пастаць. Так разумею, ён будзе ездзіць па нашай чыгунцы, гэта будзе ўвогуле кайфы. Так, гэта у нас лес і рака ідзе, так? А я раку, яно таксама павінна быць зачынена? Патрэбна дакладна 2 тайла. Блин, неяк так сабе атрымліваецца. Давайте вось так. Ага, і гэта... А чаму яно там не... Дзіўна неяк. Просто выглядае так, быццам бы я магу сюды паставіць тайлік, але выглядае, што не. Не разумею, як гэта працуе. Ну, давайте тады новы тайлік нешта з вадой вось сюды раку паставім. Я пакуль не зусім разумею правілы, не до конца. Так, у мяне тут поле ёсць прыгожае. Не магу я гэтым скарыстацца неяк? Вось так. Зраблю. Во, поле з вадою. Тады ў мяне будзе не... Зразумеў. Вось так паставім. Ага. Water Train Station. Это што? Цягнічок у вадзе? Добра. Паглядзім, як трапіць нам такая штука. Угу. Што тут? Закрыть группу, каб закрыть усе тайлы на подсвечаных. Так. Угу. Добра, тут яшчэ патрэбна будзе вады размясціць, тады мы вадзяны паравозік амаль. Так, гучыць так і па апісанні канкрэтна так. Я не ўпэўнены, што за ён. Вось, і ўсё гэта, акрамя таго, ёсць, акрамя гэта, агучкі, акрамя пераклада, акрамя саміх стрымоў, над якімі я таксама працую, насамрэч, амаль кожны тыдзень. Штосьці мелкае, але дадаецца. То бок, вы можете гэта не заўважаць, бо я гэтым насамрэч, вось, што я думаю, што я неправільна раблю, што я з вамі не дзялюся. Вось. Таму што ёсць нейкі пэўны парадак, напрыклад, учора я выправіў гэты баг з галасаваннем. Там прабелы з'явіліся зноў як праблема, таму што поўнасцю прыйшлося перарабляць галасаванне для магчымасці падключэння кофе. Вось, яно магло быць падключана раней, але сэнсу ў гэтым было значна менш, бо зараз новыя здольнасці, новыя магчымасці, а таксама і новыя пытанні, як гэта вырашаць. Бо зараз гэта больш адказная, скажем так, рэч. Трэба і асцярожней ставіцца, бо гэта ўсё ж такі вашыя данаты, і я жадаў бы мець улік нейкі, падпаведаць, што каб не было такой сітуацыі, напрыклад, глядзіце, вось гэты. Вось ён, трамвайчык гэты, не ведаю. Оп, калі яго так паставім, што будзе? Проста прыгожанькі, ўсё. Ён проста з'яўляецца прыгожым, больш нічога ён не робіць, я не бачу. Можа, 2 такіх павінна паставіць? Я не ўпэўнены. Добра, няхай працягвае стаіць там. Так, то домик і лес. Домик і лес у такой камбінацыі. Нешта, я думаю, вось тут у нас можа падысці. Вось так. Кайфова. У нас засталося 59 тайлаў. Я тут расстаўляю абы як, але мне падаецца, я трошки падставляю сябе пад праблему. Яшчэ чыгуначка.
Чыгунка можа ўходзіць туды. Добра. Можа, ён па тыпу водны, але проста таму, што ён стаіць на вадзе, ў гэтым сэнс. О, добра. Опа. Лодка. Тягнічок не нырне. Я вось не упэўнены, што адбудзецца. Таму што мы зараз зачынілі, у нас ёсць месца, дзе куды спыніцца гэтаму самому цягніку. То бок ён можа ўйсці туды, цягнік абавязкова патрэбна было ставіць толькі ў тайлы, калі было далей перасунуцца. Добрый вечар, Алексей. Віншую ўсіх з Новым годам. Ён яшчэ, ну, у каго ён надышоў, я не думаю яшчэ пакуль ёсць такія, але ён вось-вось ужо блізка з намі. Сёння звычайны стрым, ну, па часе. Нічога такога. Адзінае, што я браў добры романтик, каб у нас было чым гэтае самае, каб было чым, скажем так, был бы варыянт альтэрнатывы Soul River, правильно? Працягнуць далей гісторыю, але зноў жа гэта такая штука, што вельмі паглыбленне, гісторыя змрочная, вось гэта ўсё, таму мне падаецца не вельмі падыходзячае, калі некаторыя з вас, можа быць, зараз у пэўны момант альбо кудысьці едуць, альбо рыхтуюцца да Новага году, магчыма сядзець дома, ну, як у каго. Ось, таму лепей, каб не прапускалі далей, мы ў сюжэт Soul River далей уже заўтра вернемся. Бобров можна было на красёйках пакатаць. Так, таксама добра. Быў варыянт Hard Space Shipbreaker, заўсёды працуе. Быў варыянт Sims 4. Я думаў іх запусціць. Вось, быў варыянт, як ён? Islet. Ислед. Калі не бачылі, там пра даволі ў прыгожым візуальным стылі нейкі, як Hollow Knight, просто ў прыгожым стылі. Візуальным пра мышку, якая ў нейкім сусвеце з жывёлкамі, ў развальваючымся сусвеце з лётаючымі востравамі падарожнічае. Таксама даволі утульненькая такая рэч. Ось, прыкаласны варыянт ёсць. У Японіі ўжо я амаль як 2 гадзіны Новы год. Ну, вось, калі хтосьці з вас є ў Японіі, то ведаеце, у вас Новы год. Так, Японія заўсёды дзесьці невядома дзе наперадзе. О, глядзіце, у мяне ёсць магчымасць зачыніць зараз чыгунку. Зачыняем. І цягнічка не будзе, то бок мне патрэбны тайл цягнічка, каб быў цягнічок. Лагічна, блин. Окей. Мне патрэбны цягнічок, у мне быў цягнічок. Зразумеў. Так, куды бы вас так паставіць? Домік і ферма яшчэ. Так. Я вось думаю. О, я могу гэта паставіць вось сюды. Ідэальна. О, яшчэ гэта. На Mass Effect 2 за героя отправляется 500. Дякую велике. Идеально. Мы водой зачинили полностью вот эту станцию. Глядите, у нас з'явілася яшчэ чыгуначка. Вельмі складаная чыгуначка, якую куды не пастаў зараз, яна будзе праблемнай. Мне падаецца, вось сюды трэба яе ставіць. Каб яе было куды высці, бо яна нейкая складаненькая, незручненькая. Так, яшчэ рака. Рака, якую мы, хутчэй за ўсё, не ведаю, зачынім, не зачынім. Нам, калі я пастаўлю тут, то мне спатрэбіцца абавязкова рака, якая можа выйсці... Блин, неяк не ўдала. О, вось так давайте поставим, і тады раку можна вывесці вось сюды. Так, тут поле у нас будзе. Поле я прадзяўбаў таксама. Яно будзе упірацца туды ў раку. Вельмі вялікае поле, шкада. Мне падаецца, я памылку зрабіў. Вось давайте так. Такая будзе. О, невеличкая вода. Вот, давайте вот так увидим. Тут величезную потребует квест, 18 кавалков воды уставить. Это до холеры. Ось туди далее пойдем.
Twitch мяне забанить? Не, я спадзяюся, не. Ён мяне максімум гэта стрыміць не дасць. Каб побач за злодзеем было. Ты пра Mass Effect 2, так? Яна там блізенька павінна быць. Усё дзеля драмы, так? Драматычна, каб было. Там воду патрэбна зачыніць яшчэ. Мы вось гэты квест ужо не зробім. На жаль, я неяк не разлічыў трошкі. Нам для гэтага блока вады патрэбна яшчэ 3 кавалкі вады. Не зробім гэтага. Але групу мы зачынім. Хоць штосьці. Так. Вось так. Вось тут вода. І мы зачынілі гэты блок. Адзін з квестаў выкананы, іншы не выкананы. Так, домікі. Велізарныя. Вось тут мы можам працягваць, калі будзем працягваць тут працаваць, то мы можам зрабіць ачмурэнны горад. Так. Давайте вось так падзачынім яго. Чыгунка далей. Вось гэта чыгунка у нас зачыненая. А тут чыгунку... Я не магу працягнуць тут чыгунку. Халера. А, гэта не... Пачакайце-ка, гэта не той тайл. Чыгунка будзе наступным тайлом. Так, а як мне працягнуць тут? Горад бы працягнуць, а? Я проста яго зачыню там, так, мне патрэбна яго працягваць далей. Так, вось яна чыгунка. Давайте выводзіць хутчэй яе у бок, куды ў той бок, бо нам спатрэбіцца яна яшчэ. Тут можна лес працягнуць. Што гэта? Ага, спецыяльны тайл можна адчыніць, калі мы дабярэмся туды. Цікава. У нас такога іншага няма? Давайте дабярэмся туды, там нешта нам новенькае дадуць. Вось так. Будзем у тым напрамку палупаць. У бок ворша? Ты ўпэўнена, што гэта ворша? Там. Чыгунку? Далёка. Пачакайце-ка, чыгунку мы будзем у іншым боку будаваць. Так, это лес мы можем так закрыть. Мне падаецца, я зараз могу зламаць сабе лес. Памылочка трошки. Зноў памылка. Так, это зачыняе, так само зачыняе. Чыгунка, вельмі вялікая чыгунка, нейкая атрымліваецца. О, вадзічка, глядзіце. Блин, там можна раку сабе зрабіць. Вось так. Видите, лодка ёсць. Поплыла. А куды яна прыплыве? Тут же конец. Далёка яна не ўплыла. Добра. Так. О, ось тут мы скончым наш лес. А, не, лес не скончым, мы просто дастаткова яго вялікім пабудуем. Добра. Трэба яшчэ дабрацца туды далёка. Будем працягваць. У нас засталося 63 тайла. Палац спорту. Цікава, ці будзе такі тайл. Вітаю, Лепус. Так, файны пазл. Я, калі шчыра, я упершыню яго гуляю, толькі бачу, як гуляюць іншыя. І мне вельмі падабаецца ідэя, але ў той жа момант я не мог знайсці для сябе моманта, калі ў яе пагуляць. І сёння апынулася, што ідэальна. Назва гульні Дорф Романтик. У одно слово. Так. Давайте горад гэты пашырым далей, бо там нам патрэбна яшчэ даволі шмат тайлаў на яго. Я б жадаў яго неяк... Ён, блин, вельмі вялікім стаў. Вось сюды я так пастаўлю, каб потым пашырэнне яго было лёгкім, простым. Блин, у нас квест на 17 тайлаў вось тут. Давайте, можа, 7 тайлаў вось гэта зробім. Спрабуем хаця бы. У нас хоць невялічкі шанец ёсць на яго. Так, яно паўтараецца. Я пішу заўсёды не толькі назву гульні, я пішу ў назве стрыма яшчэ назву гульні і таксама стаўлю катэгорыю.
Назву гульні яшчэ дадаю, каб яе таксама ў пошукі можна было потым шукаць самому зручней, калі шчыра. І яшчэ на YouTube, калі выкладаю, таксама прасцей у плейлісты потым дадаваць. Вось. Заўсёды назва перад вачыма. А, Dwarf Romantic. Не. Dwarf Romantic это... Мне падаецца, гэта... Як ён? Dwarf Fortress гульня. Вось гэта. Альбо... Як ён? Блін, вылетаюць з головы назвы гулі на гэтых пра дворфаў. Deep Rock Galactic і яшчэ пра мораю ёсць не такі даўні выжывач. Dwarf Romantic. Ну, гэта ж ачмураная гульня будзе. Барадаты такі, пра піва. Кайфы. Так, тут мы квесты з вадою правалім. Давайте вось так пабудуем. З тым казаў, што это трошки двор. Так, ён казаў за гэтага самага. У мяне ёсць Dwarf Fortress, стымаўская версія. Ну і не стымаўская у мяне таксама ёсць, але халера з'явіць. Вось, ёсць, як ён, гуляў у гэтым годзе, каб вы разумелі, у мяне просто статыстыка, вось гэты Steam Recap, кожная ж платформа свае рэкапы робіць, і Steam Recap мне паказаў, што я на 1/6 дворф. Вось, і гэта з-за таго, што я гуляў у гэты, блін, усё з головы вылетае. Deep Rock Galactic, пра дворфаў у космосе. Я гуляў у Dwarf Fortress, у дворфаў у зямлі. І яшчэ ёсць, ну, яна у мяне ў Epic Games гэта самае, вяртанне ў мораю. Але гэтага з тым дакладна не мог даведацца. Вось так, давайте воду будем выводзіць далей. На мобілке пагуляў? А я не ўпэўнены, можа мабільная версія её. Ну, по типу, калі гаворка пра Dwarf Romantic. Dwarf, блін, всё, это кабзда, это на зусім. Dwarf Romantic будзе, усё, карацей, Dwarf Romantic, я думаю, на мобілке так само ёсць. Было б дзіўна, калі б не было, я бы здзівіўся. Блин, я их не сумяшчу ніяк. Куды б тебе так поставить? Давайте вось так. Оп, новая биома. Добра, поле лавандавае. І гэта адразу мне яго далі, так? Либо што, чаму яно адрозніваецца па колеру? Яно адрозніваецца па колеру, пры гэтым справа тайл звычайны. Дзіўна. Вельмі дзіўна. Я жадаю туды будаваць, але не абы-як, а выконваючы хоць штосьці. Ну, нейкі сэнс, каб у гэтым быў. Блін, тут квест прадзяўбецца, по-любому выпадку. Такое адчуванне. Dwarf Romantic, барадатая романтыка. Там павінна быць, карацей, гэтае самае, жбан такі здаравеннае піва, але толькі ў форме сэрцайка. Вось такое Dwarf Romantic. Вось так, давайте зачынім тут. О, глядзіце, цягнічок. Цягнічок, зараз, давай, блин, гуня, давай, мне бліжэй патрэбна паглядзець. Во, цягнічок паехаў. Цягнічок на воршу. Ну, прыгажосць. Кайфы. Так, трэба поле далі. А, блін, я зачыніў, так? Я прадзяўбаў сваё самае вялікае поле. Давайте яго вось тут пашыраць. Я тэоретычна магу тут адбудаваць велічэзнае поле. Так, там вось домик.
Працягваем у той бок яшчэ неяк выпаўсці, спрабуем. Адначасова паўсюль паспець. Поўная херня не атрымаецца з гэтым, але я паспрабую. Вось так. Зноў жа чыгуначка. Так. Квест на 4. Ага, добра. Тады гэта будзе недастаткова, так? Давайте так, спрабуем, паглядзім. Што ў мяне будзе. Адзін з квестаў мы зрабілі там. Мы яшчэ не вельмі правісаем. Спрабуем не апускацца моцна ніжэй за 50 тайлаў. Нам патрэбна тайлы, каб гэта ўсё ратаваць. А можна, Алексей, перарабіць песню I'm a Barbie Girl, толькі I'm a Birdie Dwarf, карацей. I'm a Birdie Dwarf in a Birdie World. Life is beer. It's fantastic. Так, як мне тут дабудавацца? Давайте новыя нейкі тайлы пачнем заставіць. Так, ідэя з вадою. Давайте яшчэ вады тут сюды падкінем. Трэба пашыраць гэтае месца з вадою. Во, вады, нам зараз нешта шанцуе на ваду. На Гоблінс 2 2500 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Так, там вады яшчэ. Будем пашыраць, давайте вось тут з вадой трэба захаваць гэтае у нас месца. Бо, мне падаецца, яно нам спатрэбіцца на потым. Вось так буду рабіць. Так, далей горад. Горад. А ёсць у нас куды ткнуць яго? Вось так моцна ткнуць, каб яго адразу шмат было. Ну, вось так няхай будзе. Тут у нас цягнічкі, з якім праблемам. Блін, можа квест гэты праваліць? Можа, чым раней, можа, ёсць толькі абмежаваная колькасць квестаў, якую мне могуць выдаць на пэўны час. Давайте правалім квест гэту на воду, бо я не думаю, што я тут тайла гэта побачу калі-небудзь увогуле. Праваліў квест. Ну вось, адразу нам далі новы квест. Даўно патрэбна было гэта зрабіць. Там адразу 2 квеста аднолькавых. Цудоўна, мы можам усё позачыняць. Пайшоў тэкст далей. You can brush my beard, undress me ever you bear. Imagination, life is your creation. Ідэальна. Некалькі тайлаў ідэальных атрымалася. Добра, зрабілі гэты квест, атрымалі сабе тайлу, але па тайлах мы ўсё ж такі падаем. Ну, мы больш падаем, чым зарабляем. Трэба ратавацца неяк. Давайте. Вось так. Гэтае поле у нас пойдзе. Я магу нешта тут зрабіць. Вось так давайте. Мы аб'ядналі 2 у 1, і мы можам з гэтым хоць штосьці зрабіць тады. Лес у 499? Ні халеры сабе. У мяне ж нават выхада на такі лес. Так, я як толькі выйду на гэты лес, я яго правалю адразу. Я не магу адкласці гэты тайл на пазней. Давайте, можа... я магу вось так зрабіць? Па тыпу, паставіць яго тут, і потым закрыць яго лесам. Давайте вось так. Можа быць, атрымаецца.
Ну і водны тады тайл ужо калі ставіць. Ну, я нават не ведаю. Давайте вось сюды. Блин, ну гэта памылка. Вось гэтую станцыю патрэбна ставіць дзесьці бліжэй там, дзе мы можам рэальна чыгунку падцягнуць. Я паспрабую проста як мага хутчэй дабрацца сюды. Опа, что тут такое? Ага, каб зрабіць гэты квест, нейкі вельмі круты квест. Коронай увесь такі. Мне патрэбна 66 дамоў. Тут здаравенны дом павінен быць. Просто ўсё ў дамах. Так, тут водичка яшчэ. Так, з дамамі ўсё трошки складана, бо мне літаральна ўсё адбудаваць з нуля патрэбна будзе. У мяне пакуль тайлы толькі якія замыкаюць гэтыя домікі, і гэта не вельмі добра. Во, вось першы тайл, які будзе пашыраць наадварот гэты горад. А ё-маю, яшчэ больш складаная развязка для гэтай самай для чыгункі. Так, новое поле на 25 тайлов. Чмурели. Давайте вось так зробім. Тут лес тады прадзяўбецца, мне іншы тайл леса патрэбна. Домікі. Домікі мы ведаем, што з імі рабіць. Тут яна ідэальна стане. Ось так пакінем. Ці варта загортваць? Альбо не, альбо забіць. Давайте ось так. Будзе дзе паплаваць. Так, гэтае поле тут зачынім яго. Няхай будзе. Тут палі таксама можна было бы і пазачыняць, але гэта не абавязкова. Ось так зробім. Цікава, вось гэтыя палі, яны проста візуал мне дадалі, лавандавае такое поле, але альбо гэта у гэтым і ёсць сэнс. Главное з чыгункі каб да. Яны не, ну, тут нічого не состыкуюцца, калі шчыра. Яна вельмі дрэнна у мяне пакуль атрымліваецца. Так, вода. Давайте сюды. Мне поле вось гэтае вывесці бы далей, то бок аб'яднаць яго і павесці далей выставляць, бо мне патрэбна спалучыць вось гэтыя две тэрыторыі. Давайте вось так зробім. Тады ёсць хоць якая надзея іх спалучыць разам. О, канец чыгункі. Хоць адзін канец чыгункі за вельмі доўгі час. Нарэшце. Так, мы выратавалі часткова чыгунку нашу. Прараб гуляўся не ў тую гульню. Прораб проиграл. Погулялся, да и проиграл. Так. Яшчэ палі. Палі. А куды вас пихнуть так-то? Вось так. Можем выйсці, так? А я могу неяк больш карысна? Вось так я зраблю. Тады атрымліваецца, гэтае поле вось сюды выйдзе далей, і я магу яго аб'яднаць, і тады такім чынам у мяне зачыніцца хутчэй за ўсё пара квестаў. На дворф романтик отправляется 100. Алексей, подкажи мне, на якую конкретно гульню про дворфов ідзе пойдзе гэтыя 100 баллов? Так. Блин, да что ўсё чыгунка ўсё падзяляецца і падзяляецца. Ты можешь аб'яднацца дзе-небудзь, калі ласка? О, глядзіце, яшчэ квест на лес. І гэта мяне можа выратаваць зараз. Вось так, бачыце? Я зараз аб'яднаў гэтыя два леса. Яны раптоўна абодва сталі, ну, хаця б можна іх зрабіць неяк.
Смайлік не ўсё зламаў, дай-ка пагляджу. Ён у мяне як мінімум у гэтым самым, ну, у месцы для захавання нармальна захаваўся ў такім выглядзе, якім павінен. Мне зараз цікава, як яна будзе ў спісе выглядаць. Павінна быць насамрэч нармальна. Павінна быць нармальна. Бачыце? А не, што цікава, у тэкставым файле, з якога потым паказваецца вам рэзультат перамогі, у ім усё нармальна, там мне паказваецца. Але вось калі УБС уже спрабуе вам паказаць гэты спіс, ён там не паказваецца нармальна. Прыйдзецца у сэнсе шукаць такую гульню. Мне прыйдзецца рабіць такую гульню. У мяне ж выбару не застаецца. Добра, тады нам трэба планіраваць. Раз ужо мы робім такую гульню, нам трэба распланаваць. І што будзе ў гэтай гульне, і што ёй можна рабіць. Нам патрэбны бізнес-план на наступны год. Так, блин, я продевал, можно было... я мог сюда поставить яшчэ. Давайте я буду рабіць так, каб яно пашыралось. Ну, по типу, ўсё больше и больше месца было для горада, каб яго будаваць. Піва і романтыка. Ну, гэта як мінімум. Добра, так і запішам. Піва і романтыка. Ёсць. О, идеально выглядите. Просто оп, 3 квеста. 3 квеста адразу. Это нас выратавало. У нас, калі што, 39 тайлаў засталося. Я гаварыў, нам патрэбна не менш за 50 тайлаў трымаць. Без жартаў, мяне настаўніца матэматыкі у тэхнікуме была з вусамі. Адкажы, а была ли там романтыка? Это ж важно. Ну, пытанне ў романтыкі. Мы зараз про што? Закроем, что Алексія. Так. Можа, салодкія вусны просто ўсё яшчэ не даюць спакою на працягу такого часу. Так, я думаю. Я думаю, что у меня ни холеры не отрабливается. Так, 38 тайлов, так? Давайте сориентуемся на квесты. Квестов у меня зараз 2-3 будынки и лес. Для леса мне патрэбна неяк, каб вы разумелі, гэта вось вельмі абмежаваная колькасць. То бок, калі я прадзяўбу вось тут гэтую тэрыторыю лясную, то ўсё, каб здам мне. Неяк не складывается у мяне пакуль. Тут есть яшчэ адзін квест на лес. Толькі вось гэты кавалачак, ён замыкаючы кавалак. Давайте зробім вось так і будем спадзявацца, што зноў жа мы лесам неяк выцягнем і зможам аб'яднаць гэта ўсё. Алексей, галоўнае твае пажаданні. Тут разумееш, тут галоўнае, што табе падабаецца. У этой сітуацыі галоўнае тваё асабістае меркаванне. Ой. Так. Блин, а чаму я спяшаюся? Навошта я гэта раблю? Вось навошта? Не трэба спяшацца. Трэба павольней. Во, лес мы сюды ў гэты бок выставім. А я магу просто лес вось так замкнуць? Слухайце, я магу лес так замкнуць. Не, ён там зачыніцца тады ўвогуле. Халера. Давайте лес вось так працягнем. Ну, цішэй там у чаце інтэгралы круціць. У нас усё ж такі гэта child-friendly, карацей. Не, ладно, насамрэч не халера, у нас не child-friendly, але
Потішай там своїми інтегралами крутите на чаті. Як говорить, тримайте свої інтеграли у себе у штанах. В ноговицах. Бачите. Так, ось сюди. Лес вось гэты. Мы гэты тайл. Гэтым тайлом мы можам працягнуць... Ну не, мы зловім тады лес гэты у пастку. Нам патрэбна неяк яго працягнуць. А, не, пачакайце, вось гэты два ўжо аб'яднаныя, так? Мне патрэбна неяк вывесці лес, каб у яго было больш месцаў для дотыку, скажем так. Давайте вось так зробім. Брутальна. Зноў жа такі падобныя. Усё вельмі залежыць ад таго, што ў мяне будзе. Вось так я зраблю. І спадзяюся, што ў мяне знойдзецца добры лес, з якім я магу аб'яднаць гэта ўсё. У нас поле было нейкае, так? Давайте вось так зробім. Дамы яшчэ далей пойдуць. Яшчэ далей дамы. Пачмурэць. З дамамі нешта шасціць. Так, гэты лес нам не падыдзе тут. Давайте гэты лес з чыгункай паставім яшчэ далей дзе-небудзь. Вось так. Мы так чыгунку плюс-мінус закрылі. Дамы. Яшчэ больш дамоў. Яшчэ больш дамоў. Давайте ось так. У поле куды-небудзь трэба. Трэба укладацца ў поле. Трэба пашыраць яго. Ось так давайте. У нас тут горад такі неблагі вырас ужо. Усё яшчэ у нас засталося 21 тайл. Мы набліжаемся да таго, што прайграем. Так, вода. Лес. Вось тое, што я жадаў, але не той лес. Так. Давайте сюды ён на две тэрыторыі выходзіць, і там яго шанец хоць які з'яўляецца. Блин, так ён прорвецца, гэты лес. Няхай вось тут будзе. Ваду зляпіць вось было бы добра. Вось так. Але гэта... Што гэта? Квест на роўна 8 вады. Гэты тайл не падыдзе, на ім квест вельмі... Ну, нам квесты патрэбны. Нас выцягнуць адзінае, што можа, гэта квесты. У нас засталося 16 тайлаў, нам трэба скончваць квесты. Так вось гэты квест канкрэтна на 7 тайлаў вады. Вось. І заляпіць няблага, але тут квеста няма таксама. Ну, мне не абавязкова гэтую ваду скончваць тут. Ну, не абавязкова, зусім не абавязкова. Вось. Я вельмі арыентуюсь зараз на гэтыя квесты. І квесты у нас так наступныя. Гэта пабудаваць горад на 15 плюс дамоў. Лес, вось гэты, ажно 3 квесты. Ёсць, але мне патрэбны падыходзячы тайл з лесам, які можна нас вельмі выцягнуць. І яшчэ вось гэтая вада засталась. Чыгунка яшчэ ёсць. Ну, чыгункай там як пашчасціць, калі шчыра. Так, это вода, якая зноў будзе перашкаджаць. Ну, давайте яшчэ далей тут будаваць. Навошта я гэта раблю? Мне ж 7 патрэбна пабудаваць, правильно? Давайте працягваць тут будаваць. Тут у нас чыгуначка будзе. Вот у нас водички яшчэ дададзім. О, поле. Нарэшце. У нас поле добрае ёсць. Кайфы. Так. Лес. Что с этим лесом зрабіць бы так? Просто лес у нас вось гэты з 3 квестамі. Он самы, блин... блин. Вельмі не хапае добрых тайлаў на квест по лесе.
Ну, хоць можа чыгунку зараз сконч... Ну, там працягнем і ён выканаецца. Так, гэта тайлы вады. Поле далей. А, гэта зачыняючае поле, не падыдзе. Давайте вось так. 4 тайла засталося. О, мне падаецца, гэты лес... Ах ты ж халера, а? Мне патрэбны... У ідэале быў бы плотны лес такі. Ну, тайл і проста леса. Толькі яго. Вось. І... Справа якая? Тое, што я калі яго разгарну так, то я магу працягнуць гэтыя 2 квесты. Яшчэ магу, у мяне ёсць надзея. Калі я яго разгарну так, то я... Ну, і прадзяўбаць адзін. Блин, там же не будзе падыходзячага. Давайте рызыкнем. Давайте паспрабуем скончыць хаця бы так. Блин, там не будзе. Усё, мы прайгралі. Я не адолею. Добра, я плюс-мінус разабраўся, як гульня хоць працуе. О, пачакайце-ка. Я зрабіў 10 тайлаў яшчэ ёсць. Яшчэ 10 тайлаў. Яшчэ жывем. У нас нават выхад для гэтага леса застаўся. Так, яшчэ жывы. Так, лес мне гэта нельга зачыняць, інакш кабзда адразу. Тут один тайлік леса, якім няма і поля. Ну, не ведаю, вось сюда паставлю. Чыгунка ўжо... вось чыгунку мы зрабілі квест. Ёсць. 12 тайлаў зараз у нас. Выцягваем. Ёсць яшчэ тайл вось на лес. Мы яго працягваем. Вось гэта тайл, які мне быў патрэбны. Я бы тады 3 квеста зрабіў. Ага, вось квест на горад. Мы яго дадаем да нашага астатняга горада. Тут у нас працягваецца поле наше. Напружанае, яка пайшло, А вы думалі? Я тут... Жартачкі ўсё? Так, вось сюды вады яшчэ. Вода. Вось сюды няхай выходзіць. Рака у нас. Ёсць. Квест на воду зроблены. 12 тайлаў. Працягваем рабіць на гэтую самую. На поле. Пакрыху яго. На воду квеста у нас няма, таму я не ведаю, просто працягваем гэтую воду. Это у нас на лес. Давайте лес протягнем. Ось так. На 722 леса квест. Тут он закрыется. А мне нельга, мне в идеале бы лес... не получается, на жаль. Давайте вот так. Ух, мы близко. 8 тайлов остается. Лес. Вось так мы лес пашыраем. Але ўсё ж таки 85 і 29 можа мае сэнс у гульне. Я зараз пакрыху разумею, можа я памыляюся. Мне падаецца, у гульне мае сэнс рабіць по тыпу вось лес, не адзін велізарны лес нейкі свой пашыраць бясконца, а мае сэнс рабіць невялічкія кавалкі лесу, таму што квесты зараз з кожным разам становяцца ўсё больш жорсткімі на лес. І можа варта мець по тыпу невялічкія лясы, якія ты пакрыху пашыраеш. І ты заўсёды маеш нейкі невялічкі лес, які яшчэ ў падрыхтоўцы. Ну, каб выканаць на яго квест. То бок, напрыклад, з вадою, і калі працягваць гэтую ідэю з вадою, напрыклад. То бок мы робім нейкае вадаём, скажем так, з вадою. І калі на яго квеста няма, мы пачынаем будаваць новую вадаём. І робім проста паралельна 2 вадаёмы. Калі з'яўляецца квест, то мы аб'ядноўваем вадаёмы, і зноў у нас квеста няма на іх, правільна? І мы працягваем гэтак далей. Калі што, чыгунку, калі мы скончым, мы можам атрымаць сабе таксама на гэтай групе неблагое пашырэнне. У 2 бакі рабіць. У 2 бакі проста справа ў тым, што чым больш у нас ёсць аб'екты, які не зачынены, чым большага ён памеру, напрыклад, вось гэты лес, тым больш ад мяне патрабуюць, скажем так. Гульня жадае, каб я зачыняў аб'екты. І мне падаецца, зараз нам варта скончыць гэты лес. Блин, нам квест бы на яго скончыць. Халера. Я не ўпэўнены. Я яшчэ разбіраюся, як гэта гульня працуе.
Я, можа, зараз прыдумаю тактыку, якая ні халеры не працуе. О, новае месца, якое можна наведаць, там будзе нешта новае. Так. Зноў вода. Ну, давайте паспрабую зараз гэта паралельнае развіццё. Апошні тайл, ага. Ну і ўсё. На гэтым мы і скончылі. Оп. 7520. У спіскі лідараў я вельмі блізка да топа. 670 445. Гэта вельмі набліжае мяне да топа лідараў. Так. Захаваць. У меню. Ага, паспрабаваць зноў. Добра, зараз мы трошки ведаем больш пра гульню і квесты мы часткова зрабілі. Ну, тут розныя дадатковыя яшчэ ачыўкі ёсць, і мы топ 100 мільённы. Ну, гэта ж топ 100 мільёнаў. Не 10 мільёнаў, а 100 мільёнаў. Ну, усё ідэальна. Я кажу, што нулікаў там не магу налічыць, там, можа, мільённы, там, іх да галеры нулікаў. Так, добра. Мы пачынаем зноў з нуля і пагналі па новай. Так. Першае поле ёсць. Квест на 3. Бачыце, у пачатку яны такія яшчэ лаяльныя квесты. І мне не той, каб шмат будаваць патрэбна. Давайте ў розныя бакі. Супер стратэгіі зараз будзем рабіць. Яны проста ўсе гуляюць у Дворф Романтик, а мы ў Дворф Романтик. Так. Нам патрэбна ў зямлю пачаць закопвацца. Я жадаю такую версію гульні гэтай. Дворф Романтик толькі з дворфамі. Во, зараз два... Ага, вось глядзіце. Оп, аб'ядналі два квеста. Оп, один квест выканалі. Так, гэтае поле можна аб'яднаць з домікам гэтым. І лес мы адначасова выканаем. Оп. Кайфует 48 тайл. Патрэбна домікі далей нам пашыраць. Вось так. Квест на домікі выкананы. Далей горад. Оп, квест на горад выкананы. Ось так пашырым. І поле тут адразу зачынім. Просто так. Горад далей. Ось давайте ось так. У яго там мяжа ёсць лясная, з якой мы можам няблага так спалучыцца потым. Ага, на 60 дрэваў ажно. Давайте зробім вось тут наадварот, замест таго, каб аб'ядноўваць з гэтым, бо мы можам яго і так выканаць, правильно? Так. І поле гэтае зачынім, бо вода ёсць. Алексей, калі што, усё яшчэ пытанне ўсё яшчэ ёсць, па тыпу на што павінна, на якую канкрэтную гульню павінна адправіцца гэтыя 100 балаў з Dwarf Romantic. Я могу там по своему жаданию куда-нибудь пихнуть их, это не проблема. Але мне патрэбна твоё пацверджанне, што ты згодна. Угу. Тут у нас атрымліваецца горад і чыгунка. Вельмі неўдалы выбар увогуле. Я магу неяк яго хоць неяк удала поставіць? Давайте вось так поставим. Цікава, калі я зберу чыста лавандавае поле. Ну, вось, просто яно зараз перамяжаецца рознымі палямі. Што калі я чыста лавандавае зберу? Яно будзе нейкім асабістым полем? Так, горад. Горад. Давайте вось так. Няхай будзе далей пашырацца. Поле. Поле нам нават няма адкуль пачынаць, мы яшчэ такога не рабілі. Давайте вось тут новае поле будзе. Вось так, думаю. Альбо наадварот адразу хутенька яго паспрабаваць скончыць. Давайте выведем яго далей, каб у нас было дзе спалучацца. Няхай так пабудзе. Я тады прыбяру гэты смайлік адтуль, добра? Бо тады гэта будзе збіваць
Звычайна настой памірае. Я прыбяру адтуль смайлік, бо ніхто ж не зможа прагаласаваць канкрэтна за гэтую гульню. Вось, таму я канкрэтна смайлік прыбяру. Калі што, зноў жа, я не ведаю чаму, але павінен быў бы адлюстроўвацца. Так-то ён даступны. Ну, ён ёсць. Ён і захаваўся добра ў сховішчы, ён добра паказваецца ў файліке мне тут. Адзінае, чамусьці не паказваецца нармальна на OBS. Я, вось, смайлік толькі прыбраў. Вось, яно там захавалася. І у мяне сёння літаральна зрабіў яшчэ сабе суперздольнасць, каб вам спіс лідараў аднаўляць, а не гаварыць вам... Вы зараз аднавіўся спіс лідараў. Каб вам не патрэбна было закідваць штосьці, каб спіс лідараў аднавіўся. Новыя суперздольнасці з'яўляюцца, новыя магчымасці. Не, ды глядзі, твой смайлік цудоўна захаваўся. Ён захаваўся добра на... ну, мне паўсюль. Вось, ён толькі адлюстроўвацца не можа нармальна у спісе лідараў. Прабелы выправіў, так, учора яшчэ. Так. Давайте, блин, яшчэ домик. Ну давайте яго вось сюды пхнем. Не падабаецца мне, як гэты квест ставіцца. Давайте яго паставім вось сюды, на выпадак, калі ён можа там зачыніцца. Цудоўны аграгарадок, мне таксама падабаецца. Так, квест гэта ёсць. Нам патрэбна яшчэ палі закрываць далей. Во, далей у нас ідзе горад, пашыраецца. Цудоўненька. Рака і тупік. А ў мяне няма суперздольнасці, напрыклад, схаваць гэты самае. Як ён па тыпу тайлік адкласці сабе. Выглядае, што не, хутчэй за ўсё гэта... Давайте тады яго вось сюды паставім. Я не думаю, што ён каля Шчучына. Я думаю, што ён дзесьці бліжэй да Вораша. Вось так зробім. Потым будзе яшчэ... Мне нельга так рабіць. Так. Вось так зраблю. Оп, біома новая. Фьорд. Добра. І вось так аб'яднаем вось гэтай дамы. Вось тут. Лес далей у нас пайшоў. Вось так мы аб'яднаем і атрымаем сабе яшчэ больш усяго. Лес гатовы. Я не ведаю, куды гэтая чыгунка ідзе, але дакладна ў нейкае прыгожае месца. Што злева за іконка, гэта меню. Меню гульні. Оп, пайшлі першыя выбухі сёння. Нешта доўга. Не першая? Не, не першая. Моя жонка говорит, что не першая. Те самые фейерверки пайшлі. Ось. Наши коты зусім іх не любяць. Ось. Не, ну лагічна, ну і ўвогуле чакана. Ось. Гэта не нешта новае. Поле додать. Ну давайте ось так будет. Во, я ось так могу яшчэ пашырыць прыгожа. Паглядзіце, млын будзе. Цэнтру. Вось так, давайте яго. Поставим неяк. Ось так будзе. Вода яшчэ даецца. Оп, пайшоў яшчэ. Выбухи. Я не ведаю, ці чуйна вам, ці не, но можа пробіваецца скрозь стрым. Так, я поставлю вось тут, каб потым можна было аб'яднаць. Я спецыяльна ожидаю іх разрываць, каб квесты занадта складаныя не былі.
Дакладна 4 палі дадаць. Давайте вось так будзе, няхай. Гуня жадае, каб я скончыў гэтую групу, але яна ў мяне так зроблена, быццам бы я збіраюся яшчэ на паўгады расцягваць. Давайте вось так. Тут квест эпі зробім. 52 тайла, мы пакуль у плюс ідзем. Пакуль няблага. Яшчэ поле. Гэта у нас пашырэнне гэтага леса будзе. Гэта вельмі вялікі лес атрымаецца тут. Што з ім такога зрабіць? Давайте вось так. Няхай будзе. У нас каты вельмі не любяць фейерверкаў. Ну, зараз з кожным годам я скажу, што яны плюс-мінус, ну, мне падаецца, у папярэднім годзе яны стрэсавалі значна менш, чым у самым першым годзе, ну, ім усяго 2 гады. Вось там трошки больше. Ужо. І для іх першы Новы год быў увогуле жудасная херня, наверное, вельмі баяліся. Зараз, ну, на другі наступны Новы год было трошки папрасцей. Вось, але ўсё роўна, я думаю, яшчэ будуць стрэсаваць. І сабакі, так, усе жывёл. Ну, з большасці не любяць. Ёсць тыя, якім пофіг, але, ну, зноў жа, гэта ж ты ніколі не ўгадаеш, таму што ў жывёлкі ў кожнай свой настрой, свае траўмы нейкія, якія яны патлумачыць не могуць. І іх ніхто не можа супакоіць, таму што, ну, толькі прысутнасць хазяевоў максімум, што як вы можете падтрымаць. Ось, таму што поўнасцю, як бы, пакідаць проста сабаку там зараз, ну, такое сабе Новы год. Ну, калі сабака баіцца, вядома. Так, мне патрэбна одно поле, каб выканаць гэта. Калі я квест гэты правальваю, калі я туды ўпіхну, мне патрэбна нейкае іншае месца. Во, з полем. Давайте ваду сюда. Это поле так само проваливается. Мне потребно одиное поле только. Только одиное поле. О, чыгуночка, глядите. Цягнічок яшчэ. Ён поедзе? А, цягнічок не поедзе, пакуль у нас не будзе, я так разумею, станцыі. Ну, так, не абавязкова павінна нешта выбухаць, каб настрой сабе падняць, правильно? Чакайце-ка. А, гэта у нас чыгунка далей працягваецца. Працягнем яе. А, вось і паехалі гнячок. Все ж таки не обов'язково станції будувати, дастатково просто було поїхати в один бок і в другий. Это город докладно у 10. Ах ты ж калера, а? Где я вам город докладно у 10 зроблю? Давайте поспробуем побудувати город докладно у 10. Ось так. Той лес можна ще протягувати і протягувати. Так, тут лес расте и расте. Оп, новый тайл. Затока бобров. Вот есть такая штука. Бобры на вот это сюда и трапили. Так, добра. Бобры гэта цудоўна. Мы зараз гэты горад трошки пашырым. На Mass Effect 2 за героя отправиться яшчэ 100. Дякую, Рік. Ідеальна. У нас млын у поле. Прыгажусь. На жаль, гэтых бобров я пакраць могу толькі вось на гэтым млыне.
Не только у меня шмат варыянтаў. Так, а вода у нас. Ці варта мне пакуль адкласці дзе-небудзь сабе гэтую ваду? Вось так вось, напрыклад. На потым. Так, домікі. Домікі ў лесе. Няхай яны вось так у нас будуць, можа, дзесьці нават вось так. Вось он, яшчэ адзін квест на горад. Ідэальна вось так. Горад будзем працягваць потым. О! Станцыя трамвайная. Вось якраз тут пойдзе. Будзем яе пашыраць трошки. Оп. І на пачатку і на канцы дадаў прабелаў. У сэнсе, што не спрацавала? Павінна было просто спрацаваць. Я зазірнуць і ўсё ў парадку. Так, прабелаў, калі дадаў, то вось оно, ну, павінна зараз правильно працаваць. Працавала, добра. Халера. Лес патрэбна працягваць. Лес-то вялікі. Зноў жа горад. Блин, тут я квест правалю. Давайте вось так зраблю. А там дакладна 20 патрэбна. А я не правалю квест зараз за гэта. Ну ладно, давайте паглядзім. Паглядзім, што атрымаецца. Я не ўпэўнены, што там будзе. Рака. Рака. Давайте вось сюда выйдем и... Вельмі я зараз сам себе подловіў, мне падаецца. Ну ладно, заразім. Лес, нарэшце. Так, мы лес выканаем квест на яго. І нам патрэбна, калі мы зачынім гэты лес, то мы атрымаем сабе яшчэ 2 сцягі, якія ёсць у гэтым лесе. Трэба забіраць іх. Бо ў папярэдні раз я шмат сабе гэтых сцягоў наствараў за вялікай тэрыторыі, але лепей іх забіраць, калі ёсць магчымасць. Раз квест. Блин, яшчэ квест на лес. 271 тайл леса. Эх, не побачу я не хутка яшчэ. Птушки летаюць у пустэчы. Прохожу же. Нехай лятаюць. Так, а гэта у нас горад. Горад просто амаль зачыніўся, вось у чым яго праблема. Так-то ён пакрыху скончваецца. Так, тут квест праваліцца тады. Давайте вось так. Блин, тут палі. Ай-яй-яй, палі. Тут яшчэ можна... Альбо я сабе пастку зараз зраблю. Давайте паспрабуем выцягнуць. Оп. Там будзе яшчэ одно поле. Горад далей. Это так там будзе памылкай. Пашыраем наш лес далей вось тут. Дзе балота? Няма балота пакуль. Там з'явіўся новы тайл на не дрыву, а затоку ад баброў. Але мне яго яшчэ не выпала ні разу. Там з вадой тайл. Я не адразу заўважыў каментар. Так. Тут ёсць один домик.
Гэта ідэальна. Оп, яшчэ адзін квест зроблены. Тут мы можам аб'яднаць два гарады. Атрымалася. Ну і далей тут над нашым лесам працуем. Оп, яшчэ. Палями трошки напруга у мяне. Мне бы палі гэтыя пашыраць яшчэ далей. А яны ў мяне ўсе закрываюцца, атрымліваецца. Хто бы не зрабіў. Так, квест яшчэ на ваду. Давайте сюда, нехай буде. О, ідэальна, глядзіце. У мяне нарэшце з'явілася яшчэ, могу тут выводзіць далей поля. Квест на палі, гэтыя далей яго патрэбна будзе нешта прыдумаць з ім. Лес скончаны, 41 тайл. 41 тайл мы яшчэ трымаемся. Што я за Беларусь без балота? А яшчэ будзе, ўсё ў парадку. Так. Блин, гульня только мне ускладняе мои квесты с полями. Уже который раз. Бачите, у меня тут есть зараз квест на ровно 11 полей. Ровно 11 мне повинно. Давайте тогда будем новое место. Вот тут, например, начнем будовать его. Ну, вот здесь. Здесь вот тут. И будем по краху его, может, спочатку виконаємо эти 3 квесты, и потом об'єднаємо их разом. Так. Гэта на лес. Лес мы зараз спрабуем наадварот скончыць наш. І он зараз мне неяк шчасціць, ён спрабуе пашырыцца, але наадварот я спрабую яго скончыць. Нельга расслабляцца. Спрабуем. Так, вось тады з вадою. Яшчэ один кавалак. Ёсць. Поле. Угу. Можна аб'яднаць іх, але гэта паламае мне ўсё. Давайте зробім... Блин, 36 тайлаў. Я верагодна, што ён там потом мне зламае ўсё нахрен. Давайте хоць які квест. 40 тайлаў. Блин, яшчэ один тайл на пашырэнне леса. Ось так. І яшчэ поле. Ага. Квест на дамы выкананы. На чыгунку квест выкананы. На яшчэ вось гэтае поле. Блин, я тут могу закрыть так и его так. Давайте вот так увидим его. Калі няма плюсика, то трэба роўна, так. То бок, атрымліваецца, у мяне есть набор наступных квестаў. Трэба рака, ну, тайлаў вады 3+, то бок, каб гэтая тэрыторыя ўся заняла яшчэ на 3 тайла больш, як мінімум. Пры гэтым на адным тайле можа быць насамрэч вады больш, чым адна, то бок, можа быць там 2-3, як я зразумеў. Вось. У мяне на палі квесты цэлых 3, ну, там было 4, я толькі што один зачыніў. Роўна 4 поля яшчэ дадаць сюды, сюды дадаць яшчэ 9 палей. І агульна мне патрэбна ёсць квесты, на якім 7+ дадаць. У ідэале зрабіць гэты два паасобку, а потым аб'яднаць іх, такім чынам я гэты 7+ выканаю. Вось. Зараз я па чыгунцы, чыгунку роўна 5 яшчэ дадаць. І тут ёсць такая справа з лесам. Вось гэты лес, можа мне новы лес пачаць будаваць. Таму што я жадаю зачыніць гэты лес. Бачыце, тут 3 гэтых самых. Гэта калі у вас велізарная тэрыторыя і у вас ёсць сцяг, вы можете закрыць гэтую тэрыторыю, то бок калі на яе больш не было магчымасці дадаць больш тайлаў яшчэ, то бок, ну, аб'ядноўваць іх яшчэ, вы атрымаеце сабе ўзнагароду. Але вось зараз у мяне будзе квест на лес на 425 дрэваў. Яго складаненька будзе зрабіць, калі не прыяднаць гэта да велічэзнага гэтага леса. Так.
У сэнсе больше одна. Наталья больше, чым одна вода. Ну, то бок, напрыклад, пра палі, калі гаворка ідзе, вось гэтае поле, так? Вось на гэтым тайле 3 полі. Бачыце? Раз, два, 3 поля. Нягледзячы на тое, што гэты тайл увесь поле з'яўляецца. То бок, атрымліваецца, вада, я так разумею, таксама мае такую здольнасць. Можа, я памыляюся, памыляюся. Можа, вада мае сэнс, што па тыпу колькі краёў яна закранае. Я не да канца разумею ўсяго. Вось. Але з палямі і дамамі так дакладна працую. Вось гэты тайл я ўвогуле ніколі не зачыню. Тут вада павінна быць перасекчыся з гэтым самым, з чыгункай, якая павінна зачыніцца тут жа. Немагчымая задача. Я сам сабе такую стварыў. Так. Тут у нас тайл на лес. Давайте яго дададзім. Яшчэ тайлы на лес. Вось, можна пабачыць. Я зараз з лесам увогуле гэта дрэвы ўлічваюць, наколькі я разумею. То бок, на гэтым тайле ў мяне там пэўная колькасць дрэваў, так? Мне патрэбна 49 плюс дрэваў лес. Тут 20 ён адразу аддымае. Вось такая справа. Я тэоретычна магу даволі хутка дрэвы скончваць. Ну, тут з вадой яшчэ не халера. Ось так, давайте. Два палі. Яшчэ спатрэбіцца. Давайте ось так. Оп, тайл з вадою. Яким патрэбна конкретно 6 вады. Ах, халера. І куды яго паставіць? Ну, трэба нову пачынаць, каб такое зрабіць. Давайте... мне конкретно 6 патрэбна. І з-за гэтага яго даволі далёка прыйдзе паставіць. Блин. Давайте вось тут няхай будзе яна. Тут тайл з полем мне не падыдзе. Гэты тайл з полем мне таксама не падыдзе. Мне патрэбна знайсці тайл з адным полем, каб там нармальна скончыць квест. Пайшла чыгунка, пайшла вада яшчэ. Чыгунка мне патрэбна. Ваду там складана зрабіць. Давайте чыгунку гэтую кончым. Так, горад. Горад у мяне амаль скончаны гэта. Я думаю, можа абудаваць гэты горад і тады ўсё скончыць яго як бы. Ось так, спецыяльна яго абрываць, так каб ён не мог працягнуцца. Як адзін зарішыў. Так, то бок вада хутчэй за ўсё ж такі адна на тайл. Ну, неважна колькі яе. Ладно, давайте гэты горад працягнем вось тут. Гэтая вада у нас пойдзе вось сюды. Зноў жа по 2 поля. Чыгуначка сюды. Дамы. Во, вось гэты тайл як мінімум скончвае дамы і падцакрывае там тэрыторыю зараз. О, поле, одно поле. Ідэальна. Раз. Залічыла квест. Ёсць. Зараз мы можам, калі выканаем на 3 тайла яшчэ поля, то мы можам аб'яднаць іх разам і атрымаецца мы яго і гэта яшчэ зачынім. Во, яшчэ одно поле. Так, яшчэ одно поле. А вось гэта у нас месца для вады. Там вось якраз такі чыгунку можна упіхнуць у гэтую штуку. Давайте няхай так будзе. Оп. Оп, яшчэ выбухі пайшлі. Я адразу спрабую паўсюль паспець, але мне падаецца, я зараз сабе закапаю так.
Вось ён квест яшчэ на 50 палей. Я лепей яго падсуну дзесьці вось так. Ось так. Добра. Ну, спадзяюсь, я там зараз не зламаў сам сабе. Тут мне ёсць паразуменне, што хутчэй за ўсё, я зараз сам сябе злавіў. Вось квест. Ага, а там ён толькі адное поле дадасць. Не, мне патрэбна зараз, каб аб'яднаць палі нешта. Не залічыла чыгунку? Залічыла. Квест один залічыла, новы дадаўся. Там я выклаў новую картку з полем чыгункі яшчэ. Дадатковай. О, поле на ваду. Ёсць. Квест з вадою зроблены. Лес таксама зараз будзе зроблены. Прыгажосць. Вау! А, чмурэць. Давайте яшчэ пабудуем вось сюды. І тут далей чыгунка у нас працягваецца. Чыгунку я буду просто, каб працягваць яе будаваць, таму што чым больш я будую, тым лепей яна неяк атрымліваецца. Так, вось тут два поля. Вось тое, што я ждаў. Аб'яднаў, у мяне два квеста зроблена яшчэ. Калі ў мяне атрымаецца зараз вось гэтае поле з гэтым самым, гэтае палі ўсе зачыніць, а гэта засталося толькі вось гэтую кропку. Давайте вось так і зачынім яе просто вось. Не, жорстка мы не будем зачыняць, вода гэта нам спатрэбіцца. Вось так я зараз дадам. І атрымаю сабе 2 сцягі, 3 сцягі нават. І атрымаў сабе за гэта тайлы. Усё? Мы, у прынцыпе, нармальна, так у нас 64 тайла, і мы набліжаемся да той лічбы, якую мы ў папярэдні раз набралі. Бачыце, якое у нас поле ўсё прыгоженькае. Куды тебе поставить? Блин, яшчэ воды. О, затока з бобрамі. Вось яна, нарэшце з'явілася. На яе квест яшчэ мне патрэбна 7 воды, так? Вось ідэальна. Усё, я адразу выканаю квест. Опа, затока з бобрамі. Бачыце там? А дзе яны? Садзіся, бобры, вылазьце. Можа яшчэ потым выдажыць. Ось так. Там ёсць кропку, якую можна накіравацца і адчыніць сабе нешта. Давайте, калі будзе магчымасць, мы туды паспрабуем прасунуцца. Яны без каруселі не выйдуць. Ну тады прыйдзецца шукаць карусель. Мы ж нічога не можам зрабіць тады з гэтым. Домики. Роўна 26 домоў. Ну, шансаў, што я такое збяру, малаверагодна. Як бы так выканаць гэты квест? Давайте вось сюды няхай пойдзем. У нас новыя квесты на палі, на рознае, з іншага боку паглядзець на гэта ўсё. Таксама я просто гэта зрабіў пачатку стрима. Давайте я трошки падраспавяду. Я ўжо расказваў, некаторыя з вас ужо чулі, але ўсё ж такі гэта такая штука. Я зараз займаюся адразу некалькімі праектамі. Стрымы, ну, як бы як асноўная такая, ну, дадатковымі, акрамя мне, калі б ведалі, у мяне ёсць асноўная праца, так, то бок мне яшчэ свайго хапае, так. Але я займаюся зараз яшчэ праектамі, акрамя гэтага, і у мяне ёсць зараз паралельна ідзе наступнай рэчы. Я працягваю паляпшаць стрымы, гэта ўвогуле не спыняючыся працэс, і ён будзе заўсёды, скажем так, таму што на стрымах я ў асноўным насамрэч адпачываю. Вось, гэта мой такі фармат адпачынка ў некаторым сэнсе. Яшчэ паралельна ідзе праца над агучкай серыяла анімешнага. Праца над ім скончана прыкладна на палову. І
паглядзім яшчэ як ён пойдзе. Ну я не кірую гэтым праектам, таму я не магу сказаць дакладна, калі ён будзе гатовы, але мы прыкладна дзесьці на палове, то бок агучка на палову скончана, і спадзяюся у нейкі пэўны час змагу аб'явіць, што канкрэтна рыхтуецца, калі будзе гатова і калі гэта будзе набліжацца да сканчэння. Вось пакуль за гэта я адказнасць браць не магу, бо не сам раблю. За што я адказнасць магу ўзяць, гэта за трэці праект. Зараз ідзе я раблю пераклад адной гульні, якую я не называю. Гэта невялікая праблема назваць яе, але я жадаю быць упэўненым, што я магу яго зрабіць. З ім ёсць нейкія пэўныя тэхнічныя праблемы, таму што ў гэтага праекта ёсць праблемы з... Так, а я магу тайл гэта... Не магу так паставіць. У яго ёсць пэўныя тэхнічныя праблемы, і таму што ён патрабуе... Так, карацей, праблема тэхнічнага плана. То бок шрифты, якія выкарыстоўваюцца ў гульне, не падтрымліваюць некалькі сімваляў беларускай мовы. Магчыма, я магу пашукаць яшчэ ў самой гульні і знайсці падыходзячыя шрифты, бо іх там шмат, і выправіць гэтую сітуацыю, але не факт, што гэта атрымаецца. То бок я жадаю быць упэўненым, што гэта працуе. Вось, калі я ўпэўнюся, што гэта працуе, я буду гатовы сказаць, што прототип мой гатовы, таму што я ўжо магу даставаць тэкст з гульні і запіхваць яго змененым назад. Вось, і потым буду расказваць ужо, што ў мяне ўвогуле па планах далей, як я планую з гэтым працаваць і развіваць. Вось. Так што, як мінімум, нават калі ў мяне не атрымаецца, вы таксама будзеце ведаць, што адбываецца. Вось. І гэта то, як, часткова з гэтым звязана яшчэ ўвогуле дадатак на кофе, галасавання, бо у вас зараз з'явілася магчымасць галасаваць за гульні на кофе. То бок, калі вы уведзеце ў сваім паведамленні назву нейкай гульні, то гэта таксама адправіцца на рахунак гэтай гульні. Паведамленне аб гэтым з'яўляецца час часу ў чаце, але калі вы яго не чытаеце, вы зараз пачуеце ад мяне. Вось, у вас ёсць магчымасць галасаваць за гульні яшчэ і праз кофе. Грошы з гэтага, акрамя таго, што вы атрымаеце сабе гульню, якую вы жадаеце на пятнічны стрым, вы таксама яшчэ і падтрымаеце мяне такім чынам, і ў мяне будзе магчымасць займацца далей гэтым перакладам, таму што на пераклады ёсць, скажем так, вялікія планы, калі на гэта будзе падтрымка. Як мінімум я яго скончу ў нейкім, калі прототип будзе працаваць, то я скончу пераклад у пэўным выглядзе ў любым выпадку, без розніцы, ці будзе падтрымка ці не. Але з падтрымкай у мяне ёсць верагоднасць, скажем так, на некаторыя рэчы я магу падняць ўзровень перакладу толькі да пэўнага ўзроўня, і магчыма, мне спатрэбіцца дадаткова яшчэ дапамога людзей, якіх я не жадаю просто так, прасіць, я жадаю іх наняць, скажем так, у ідэале на пэўную працу над гэтым перакладам. Але зноў жа, гэта ўсё яшчэ пакуль толькі размовы, бо зноў жа выбухі паляцелі. Вось, бо яшчэ пакуль невядома, ці тэхнічна ў мяне ёсць такая здольнасць. Так што пра гэта пакуль пра ўсё гэта рана гаварыць трошкі. Вось, зноў жа, да прототипа недоўга засталося чакаць. Калі шчыра, я думаю, што мне насамрэч вольных гадзін 4-5, і я магу сказаць, тады ўжо будзе нейкія тэхнічныя высновы, што канкрэтна якія праблемы у мяне ёсць. Вось, атрымаецца, не атрымаецца, я магу на гэта пытанне адказаць. Вось, але гэтых гадзін пакуль не знайшлося, і будзем глядзець. Я думаю, што ў канцы гэтай тыдні ўжо будзе нешта вядома. Я на гэта разлічваю. Чыгунка доўгая, каб здаў нас атрымліваецца. Так. Так, вада яшчэ. Вада сюда можа пайсці. На гэтую рэч, глядзіце, у мяне ёсць, рызыкоўна атрымліваецца неяк. У мяне ёсць 2 квеста на паля. Гэта недавольша, гэта пытаецца ў берасці. Доўгая, каб здаць. Ідзе далей. Давайте палі гэтыя пашыраць далей. Мне ж неяк яшчэ у ідэале было б зачыніць лес. Каб ён далей не дабудоўваўся яшчэ. Бо я жадаю узнагароду за яго забраць, бо тайлы пакрыху пачынаюць скончвацца.
М. 11 домоў. Это шмат. І гэта яшчэ з вадою. Няхай сюды пойдзе. Так, это лес не зачыніць. Я могу пачаць зачыняць? Не, я занадта шмат леса тут. Сюды просто пікну. О, зачыняючая лес. Ідэальна. Усё, зачыніўся лес. Так? Так, налічыла тайлаў. Я спадзяюся, што калі я правильно зразумеў, то гульня глядзіць, колькі ў мяне зараз ёсць незачыненых тайлаў леса, і на аснове гэтага робіць мне квест. То бок квесты, якія з'яўляюцца, незалежна ад таго, колькі ў мяне ёсць магчымасці дабудаваць яшчэ. Яно будзе пытаць мяне ўсё больш і больш з кожным разам больш. Таму мне патрэбна неяк балансаваць паміж тым, каб гэта было таксама мела сэнс тэхнічны нейкі. Вось, і абіраць, ну, канкрэтна закрываць некаторыя блокі, бо калі яны занадта разрастаюцца, яны ускладняюць мне жа жыццё. Так, гэта вода. Тут у меня чыгунка нейкая. Тут быццам бы нейкі шахтёрскі гарадок расце. Таму што нейкая шэренькая зямля такая і домікі чырвоненькія. Інжынер, зрабіць шлях, чыгуначны шлях памерам у 25 тайлаў. Працягваем будаваць яго. Добра, я згодны. Ёсць два квеста. Ворфу ў Солігорску прыкладна. Вось, ну, калі паглядзець, тэрыторыя такая. Я ў Солігорскі не быў, але я ўпэўнены, што яно выглядае прыкладна так. І дакладна тэхнікі там такія катаюцца. Я ўпэўнены. І вады куды паставіць? Вось сюды. Будзем працягваць вады, ўсё разрастаецца. Трэба там нешта зрабіць. Што цікава, я не ўпэўнены, ці мае сэнс по типу зачыняць ваду, таму што лес, як мінімум, лес і гарады мае сэнс. Вось у іх ёсць нават сцягі гэтыя. А вось чыгунку і ваду я не ўпэўнены ўжо настолькі. Квест на лес 209 дрэваў. Выглядае, што не. Мая тэорыя наконт таго, што яно мне спрашчаць будзе тады квесты, не выглядае праўдзівай. На захадзе атрымаліся Браслаўскія азёры. Вось пра гэта? Прыгожа там. Так, яшчэ тайл вады і будзе квест зроблены. Давайте вось тут. Тут я магу атрымаць зараз квест, калі зачыню гэтае поле. Блин, вось квест новы з'явіўся на палі. Ну ладно, тады пазней яго зробім. Зачынім. Сэнсе. Дрэвы пайшлі сюды. Тут один дом, але мне патрэбна больш. Блин, давайте я не буду ставіць гэты один дом туды. Бо мне патрэбна літаральна канкрэтна два дамы.
Это либо альбо 2 тайла по одному, што верагоднасць не вельмі высокая. Я, может, таких и не атрымаю. Ого, квест на 101. Ось тут будет 30, тут будет 17. Давайте вось тут тады. О, яшчэ вода. І квест на 34 воды. А чому рейд? Лес. Пригожа атрымліваецца, а? Кайфовая гульня. Это ўсё яшчэ не 2 дамы. Мне патрэбна канкрэтна 2. Это 4, і таму мы пабудуемся вось так. Гэта на 117 дамоў. І тут мы амаль увесь горад уже набудавалі. Можа я тут яго не зачыню? 3 дамы. Гульня, ну што ж ты здзекуешся надо мною? 5 дамоў. І вы жадаеце мне сказаць... А, вось глядзіце, там якраз на 2 дамы роўненька. 2 дамы, бачыце? Мы такія ставім іх. Люп. Готово. Выканалі квест. Атрымалі на 103 дамы. Халера. Нейкі горад. Яно жадаем... Вось условие аграгарадок, яно літаральна падкрэслівае слово гарадок. Блин, зараз мне один домик патрэбна, каб вось тут не паламаць усё. Давайте вось так паспрабуем. Палі будем пакрыху пашыраць. Вітаю, Чпатэйта. Што зараз слухаем? Літаральна саундтрэк гульні. Альбо увогуле пытанне. Два, нет, 2 доміка. Зараз гэта саундтрэк гульні. Дамы, куды мы іх можам расставіць так-то. Некі жорсткія яны. Наставить же. Ёсть. Бобры выпаўзуць сёння альбо не? Вы глядзіце, выпаўзлі нарэшце. Патрэбна было пабудаваць ўсё навокал боброў, каб яны пачалі вылазіць туды. Ну, я бачыў цябе, бабёр. Бачце? Выпаўз. Ёсць. Ёсць. Да што ж, вось, наблизіць не атрымліваецца. Лес разросся ў нас. І трэба, каб разросся яшчэ. Один дом. Дзе вам один дом возьму, а? Гульня.
поставим. Ух, ускладняется задача. 49 тайлов. Мы перешли мяжу 50. То бок у нас становится все меньше. Там 99 домов нехай менш будзе. У нас выглядае так, быццам бы у нас аб'яднаецца зараз два гэтыя гарады. Калі шчыра. Я нам туды неяк ідзе. Пры гэтым я не только наўмысна нешта раблю. Скін на лодку у нас ачыніўся, каб вы разумелі? Знешні выгляд яе. Оп, поле. Няхай яшчэ поле. І яшчэ поле. Квест выкананы 1. 54 тайла, мы вярнуліся назад у гульню. Менскі Брэст, ну, неяк блізкавата, не? Яны адзін да аднаго ўсё набліжаюцца. Оп, лакаматыў. А мы атрымалі сабе яшчэ адзін выгляд цягнічка. Ось так зробім. На лес у нас ёсць. Нам патрэбна яшчэ 24 дрэва ў лес. Думаю, тут я магу яго яшчэ пашырыць. Блин, я баюся, што я зраблю зараз вялікую памылку. Чым памылка, я думаю, будзе. Зараз вось гэта 91, так? Я не ведаю, колькі тут у гэтай групе дамоў, але магчыма ўжо не 91, а больш. І тады квест гэты, ну, ніяк не зрабіць нармальна. Радзеўбу яго. Так, лес. Квест на лесу выкананы, 55 тайлов. Трымаемся нормально, не падаем пакуль. Так, и тут велизарный тайл на лес. Давайте вот так нехай будем. Тайлы, які нікуди не уставить, блин. У меня такой ситуации нават близко нема. Лес, поле и з двух боков город. Я такой собі нават складана... Мне такое складана уявіць зараз. Давайте его нехай тут будзе. О, блин, гэта была моя магчымасць спалучыць два города. Ну ладно. Мне падаецца, я прадзяўбаў яе толькі што. Браслаўскія азёры ўсё пашыраюцца. Кайфы. О, вы глядите. Развязка чыгуночная. А? Зноў будет капзданейка. Давайте яе вось у гэты бок разгарнем. Бо там можна хоць з чымсьці спалучыць яе. Алер, яшчэ адзін квест. На гэты раз на 97 дамоў. Цалкам. Это ўжо будзе па... Ага, тут 25 атрымаць. Слухайце, у нас ёсць верагоднасць усё ж такі зрабіць гэты квест тут. Потому что там атрымліваецца... Так, калі мы спалучым гэтыя два горады, то хутчэй за ўсё у нас нешта нават і атрымаецца.
Блін, альбо ні. Альбо я ўсё зламаю. Герой мяча і магія 4 отправится 1000, дякую вялікі. У нас увогуле по галасаванню, дайце-ка зазірну. У нас по лідарах. Гляджу лідары. Dreamfall, The Longest Journey на першым месцы, 37200. Goblins 2 на другім месцы, 36000. Драйвер на третьем месце, 32500. Hearts of Iron 4, мод на Fallout 32100. Легенда Эзенвальда на пятом месце з 23600. На тым же самым месцы знаходзіцца Elden Ring, але ён трошкі ззаду. Ён літаральна столькі ж балаў мае, але трошкі позна прыйшоў на гэтую пазіцыю. Глядзячы на топ, мы ўсе старыя. Я скажу, што гэта нармальна. Ну, па тыпу тое, што ў топ трапляюць старыя гульні, гэта нармальна. Бо гэта больш гульні, якія, верагодна, больш людзей гулялі. Ну, просто статыстычна. Ну, і нагадываю, што насамрэч гэта ў гэтым спісе абмежаванняў на гульні няма. Ну, там просто зараз спісак так складзены, але абмежаванняў няма, акрамя таго, што забаронена на Твічы. Вось, усё даступна, галоўна, каб праблем не было, ну і некаторыя гульні могуць мець тэхнічныя... Выбачце. Некаторыя гульні могуць мець тэхнічныя праблемы, з якімі я тэарэтычна магу і не пераадолець. Такое магчыма, то бок нейкая гульня можа проста пэўна не запусціцца на маім камп'ютары. І калі такое адбудзецца, то у нас не застаецца нейкага выгаду, акрамя як пагуляць у наступную гульню ў топе. Але гэта вызначаць, ну, зноў жа, пераправяраць увесь спіс няма сэнсу, таму галасуйце за тое, што вы жадаеце. Я паспрабую раскапаць нават, калі яна супер старая альбо супер новая, без розніцы якая, запусціце і астатнія пакідайце на мяне, карацей. Ось. Калі будуць з гэтым нейкія пэўныя праблемы, я вас папярэджу, і мы вырашым, што мы будзем рабіць. Так што гэта можна... Я бы не бянтэжыўся ўвогуле. Ёсць такая гульня Dwarf Romantic? Не, няма такой гульні. Але Алексей прыдумаў. Я не ўпэўнены, як мне паставіць гэтыя дамы. Квест на 97 дамоў, гэта да халеры. Акрамя як далучыць да існуючых, я не бачу варыянтаў. Але ў той жа момант ёсць, скажем так, супярэчлівая праблема. Калі я падключаю іх сюды, гэта 53, так, 53 плюс... Так, пачакайка, 97 у нас дамоў, так? Калі тут атрымліваецца у нас 53 дамы толькі на гэты квест застаецца, то гэта прыкладна 25 дамоў, так? І тут 25 дамоў. Да халера ж. Просто я зламаю квест сабе па выглядзе. У любым выпадку я яго зламаю. Давайте дададзім яго проста ў раптоўным месцы дзесьці. Вось сюды, напрыклад. І пачнем будаваць тут новы горад. Можна запусціць Сімса, зрабіць нізкага бардатага перса, які будзе рамансіць высокага бландзіна з лукам. Ну, глядзіце. У мяне гульні пра дворфаў, якія прыходзяць у галаву. Тыя, які я актыўна гуляў за апошні год. Гэта Deep Rock Galactic. Гэта Deep Rock Galactic Survivor, што дзве розныя гульні нават па канцэпту. Гэта Dwarf Fortress. Гэта гульня у, ну, па тыпу, як гэта, будаўніцтва калоніі дворфаў. Гэта The Lord of the Rings, Return to Moria. Вяртанне дворфаў у морю пасля падзеі, хутчэй фільма, таму што там усё ж такі візуал моря выкарыстаны з фільма, а не прыдуманы нейкі свой. Але гэта не вельмі прынцыпова, яна там супадае з лорам і, ну, і кнігі. Вось, вяртанне дворфаў у морю, таксама неблагі выжывач, гэта вось тыя гульні, якім мне прыходзіць у галаву. У Сімсе ёсць лукі, я думаю, з модамі ўсё, што ёсць. Дакладна, бо Baldur's Gate 3 ёсць дворфы і лукі. Так. А якая была старая гульня па Lord of the Rings? Да халеры іх. Пытанне, у якіх былі дворфы, у якіх былі рамансы. Так-то нагадваю, так, добрая думка, Baldur's Gate 3 яшчэ. У ім таксама ёсць дворфы і рамантик.
А цікава, а можа ёсць, ну мне хутчэй за ўсё не зрабілі яшчэ такіх модаў, ці ёсць ли мод на Baldur's Gate па тыпу ў стылі валдара пярсцёнкаў. Кое што таксама магчыма, чаму б не. Давайте паспрабуем дабрацца сюды ў дальнюю кропку гэтую. Ну ўжо не той, каб нашкодзіць нашым іншым квестам, таму што я спрабую забрацца як мага далей. Мы ўжо па пунктам, калі што, на 2000 больш набралі, чым у папярэдні раз. Мы малайчынкі. Оп, воды набрали квест. Лес. А лес мне ўвогуле патрэбны зараз ці не? Забіць на яго. Ну ладно, няхай будзе тут. Квест на 44 воды. Калі яго падаткнуў вось сюды, то атрымаецца, што квест будзе ўжо не на 44 воды, а на 9+. У старых гульнях ніякіх гэтых вашых романсінгаў не было. У сэнсе. А калі знайду? Калі іх там не было, іх заўсёды можна было прыдумаць. Так, вось у нас ёсць тайла, які скончывае чыгунку. Я думаю, вось сюды я патрэбна паставіць, бо яна бессэнсоўная нейкая. Вітаю, Міхась, з Новым годам. Ужо амаль. Так. Пум-пум-пум. А давайте я поставлю. Блин, гэта лес ні туды, ні сюды. Там нейкі незразумела. Давайте яго сюды поставим. Ну давайте лес далей. Я ніяк не разумею, куды яго яшчэ прыткнуць так. Ён ніяк не становіцца ніяк нідзе. Во, вось так можна поставить. Так. У Baldur's Gate 2 быў адзіны жудасны романс для жаночага перса. Дай божик на здаровечка мадаробам. Да, мне падаецца, я зараз... Не, я не выканую зараз квест. Я могу зараз аб'яднаць гэтыя дам... Так, глядзіце, я аб'яднаў два гарады. А, чмурэць, два гарады, і зараз у нас квест на горад амаль выкананы. У нас засталося... Нам патрэбна роўна 12 дамоў, і мы дабудуем гэты горад. Так, давайте. Новы квест на лес выпаў. Добра. Засталося 130 дрэваў у гэты лес тады новы. Так, а вода. Вода няхай сюды дзесьці пойдзе. Ну, линейная. Линейный все равно романсинг. Ну, почему не? Была альтернатива не гулять у гульню, тогда как не романсить. Так само выход. Так, полі. Ёсць. І квест на полі зроблено. Кайфы. У нас засталося 39 тайлаў. По краху становіцца ўсё складаней. Цяжка гэта праца улучшаць ексы. Ну так, не просто. Глядзіце, колькі мы набудавалі ўжо. Засталося 39 тайлаў, і мы, мне падаецца, пачнем зараз падаць уніз усё. Чым далей, тым горш будзе. І вітаю ў чаце, калі што, Snow Mechanic. Вітаю. 38 тайлаў. Ляцім уніз. Шесть дамоў. 5 дамоў. Так, гэтым, як толькі мы сюды вось гэтую паставім, мы адразу правалім квест. Так, 5 дамоў, 5 дамоў. Давайте палі пакуль пазакрываем. Там нельга выбіраць нічога, ты просто паведамляюць на экране, што табе спадабалася з дзяўчына. Но я і гавару, гэта вось... Ёсць адзіны варыянт, як разбегнуць гэтага романса, гэта не гуляць у гульню. Усё, і ніяк па-іншаму. Гульня такая, табе спадабалася дзяўчына. Для мужчынскіх персонажаў было некалькі варыянтаў Baldur's Gate 2.
Ось каб я ведаў, так? Я ж так і не прайшоў Baldur's Gate 2. Опа! Новый скинчик на нашу станцию на воде. О, тут есть яшчэ один тайл. Давайте спецыяльных тайлаў. Блин, я ўсё спрабую да іх дабрацца, але зноў жа я ж і квест ожидаю парабіць. Мне ж нельга просто так. Просто ў ту напрамку будем колупацца. Мне падаецца, тады распрацоўшчыкі таго часу моцна прадзяўбліся, што рамансаў паўсюль не дадалі. Моцна прадзяўбліся. Так, вось так і так 4 дамы. Ідэальна, квест зроблена. Ёсць. Тут яшчэ можна... Не дацягваецца? Блін, не дацягваецца. Так, да давайте тады... Ось так? Яшчэ дабярэмся па круху. Ну, у гульнях Біаварова пасля першай часткі Baldur's Gate, мне падаецца, заўсёды былі рамансы. Ну так, не, насамрэч у старых гульнях хапае. Ну, адносна старых. Baldur's Gate, я не ведаю. Я не упэўнены, Baldur's Gate лічыць старых гульнях. Хутчэй за ўсё лічыць, яны ўжо даволі старыя. Так, чыгунка туда можа пайсці. Тут ёсць станцыя чыгуначная і водная яшчэ. Я вось думаю, ці варта яе паставіць дзесьці можа тут? Не, там будзе горад. Давайте вот так объединаем. Эту станцию поставим. Новая биома. Blossom. Добро. Мы поставим тогда вот тут еще некое сполучение с водой. Мы объединаем эти каналы 2. Мы с вами по-разному разумеем слово старые. Так вось и проблема у тым, что лечить старой гульней. Потому что умысная это Baldur's Gate, я такой не ведаю, блин, старая, не старая. 25 год, ну, может быть, старая, все ж таки такого. Так, 25 годов это повинно быть, там плюс-минус. Потому что это односная такая речь. Старый, не старый. Вельми односная. Что у нас засталося яшчэ дзе ферму гэту распаўсюджваць? А дзе яна? А дзе тады ферму яшчэ можна закрыць? А, вось гэтае поле. Усё, зачынілі. Сцяг забралі сабе. 32 тайлы, і тайлы скончваюцца. У нас праблема. Калі гульня патрабуе некалькі CD, гэта ўжо не старая. Это ж не так працуе. Былі же старыя гульні, якія... Ну, ладно. Я не могу з гэтай логікай спрачацца, у мяне няма магчымасці. Я просто... У мяне няма зброі супраць гэтага ніяк. Потому что... Ну ладно, окей. Калі патрабуе некалькі CD, то не старая. Окей. Ну, калі некалькі дыскетах, это уже таксама не старая. Она павінна патрабаваць одну дыскету роўна, не больш. Чыгуначка ты моя. Давайте по крыху чыгункай дабярэмся, можа такім чынам вось тут. Блин, 30 тайлов. Давайте просто добивать уже. Добегаем. Оп, добегли. Квест. Что там, руины нейкие? Там руины нейкие в лесе. Квест на 520 древов. А чмурить. Так. Яшчэ один квест заробили. Трэба выцягваць гэтую халеру ўсё. Ось так, поле гэтае зачынім. Блин, можа гэта дрэнна я раблю, што так рано поле зачыняю. Ну ладно, няхай будзе. Ды бы мне так гэтае поле запихнуть. Тут адчынена, ну ладно, одна кропка адчынена. О, новое поле пачынаецца, новый квест на поле. Давайте вось так.
Палі. А, ось так. Нехай воно тут буде. Так, і два доми. Два доми, які у полі стоять. Чудовно. Мені гульня така, ти ожидаєш поля. Я не ведаю, що ти там собі думаєш, але поле ти ожидаєш докладно. Так. Ось так зробимо. Пробую об'єднати два города. Не говориш на те, що їх сполучення буде ось тут літерально просто два. Можна пасти далей, калі гульня не патрабуе перфакарт мейнстріма, мейнстріму, боже, мейнфрейма і матричнага прынтера, то яна не старая. Так само. Калі я патрабуе больш за одну перфакарту, то гэта не старая гульня, я лічу. Ну, калі жартаваць, а так, ну, зноў жа, гэта ж такі вельмі адносны тэрмін. Ну, часы гэта такая рэч. Стары, не стары, гэта... Як паглядзець усё. Так. Блин, дамы по одному даму дадаецца зараз. Мне не гэта патрэбна. Мне патрэбна, каб здае якая доўгая халера гэтых самых дамоў. Так. Ось так можна будзе спалучыць. Мне там нават падыходзячы ёсць кавалак. Во, мы далей, калі што, так, Джокамасу правільную плыню пайшоў. Калі гульня патрабуе для запуска нейкую электронную прыладу, яна недастаткова старая. Мы забываемся на тысячагоддзі розных гулін. Цэлыя тысячагоддзі гулін. Вось так спалучым тут. О, падыходзячыя дамы. Вось так. І нам это застаецца толькі спалучыць вось тут нейкім чынам, і у нас атрымаецца два гарады аб'ядналіся ў адзін. Хованкі, шахі даўно існуюць. Напрыклад. Як мінімум. Ты ж сёгі, го, там вось гэтае, ну... Ім жа тысячагоддзі. Так, палі. Ось з палямі у нас складаненька. Я неяк загнаў сябе з гэтымі палямі. О, дамы. Глядзіце, два гарады аб'ядноўваюцца. Два гіганцкіх гарады, якія мы пабудавалі за весь гэты час. Яны зараз один пераўтвараюцца. Паехалі. Усё, гэта адзін горад. Я бачу 3 сцягі ў гэтым горадзе. Іх яшчэ магчыма спалучаць. Ну, потым можем іх працягваць далей. Магчыма, варта спыніцца насамрэч з імі і проста аб'яднаць іх і ўсё. Ну, по тыпу зачыніць іх поўнасцю. Так, рака. Рака. Ось так. Поле. Яшчэ рака. Ось эти домики сюды дададзім. У нас вельмі жорсткі квест тут на дамы. 15 тайлаў засталося. Мы прадзеўб'ем зараз гэта ўсё. Так, яшчэ дамы. Яшчэ дамы. 4 дамы, а у нас не бачна, што па дамах далей, так? Добра, паспрабуем з палямі. Палі туды гэта зачыніць. А, там рака яшчэ была, халера. У нас кончваюцца тайлы, 9 тайлаў засталося. Чыгунка прадзяўбецца, хутчэй за ўсё. Квест на чыгунку не ідзе неяк. Так, 2 дамы, 1 дом, альбо. Давайте вось так пробуем.
Палі, падыходзячы тайл, вельмі добры. Один дом. 6 тайлаў засталося. Што мы можам тэхнічна, тэарэтычна, што мы можам зрабіць? Мы можам зрабіць квесты на дамы, вось гэты 3 і 5. 520 дрэў? Так. Тут 100 дрэў, тут 520 дрэў. Але ж з дрэвамі папрасцей, іх шмат на адным тайле. Угу. Давайте паспрабуем рызыкнем, зараз домик поставим тут. Там я баншу 5... Бляха. 5 домов. Тайл на 5 домов. Як... не могу тогда его поставить нормально. Так, добра. Мы зараз проиграем. Рызыкнул. Это палі нічым нам не дапамогуць. Мы не добудуем их просто. 5 домов зламаюць 2 квеста нам, якія нам патрэбна зрабіць, інакш мы проигралі. 2 тайла засталося. Раз вода. 2 вода. Нам далі яшчэ 5 тайлаў. Яшчэ працягваем. У нас все добра. У нас ёсць цэлых 5 тайлаў. Ось так. Поля. Ось так, поля. І там чыгунка толькі одна. Мне патрэбна 6 плюс чыгункі. Ну, чыгунка гэта невялікі выбар. Мы яе просто ставим 10 і ўсё. Дамы, вось яшчэ адзін апошні тайл пайшоў. І ўсё, мы не можам скончыць квесты. Усё. 11500, гэта на амаль 1,5 разы больш, чым мы ў папярэдні раз набралі. Ну ось. Усё роўна добра. Вельмі добры результат. Цудоўна. Ачмурэнная чыловая гульня. Рекомендую. Мне падабаецца. Ось, можна неблага час пабавіць. Я што планую? Я ўжо буду на гэтым скончваць. Я зноў віншую вас з Новым годам. У кагосьці ён бліжэй, у кагосьці ён далей. Мы ўсе ў розных месцах, але мы можам паразмаўляць, пасядзець і пачыць патрындзець пра гульні. Гэта цудоўна, я лічу. Ось, дворфаў не хапае, нічога, у наступным годзе будзе. Вось, добранька. Жадаю вам добрага вечара. Я не ўпэўнены, што у нас хтосьці штосьці стрыміць. Спадзяюся, што так. Давайте паглядзім. Не бачу я нікога онлайн. А таму я жадаю вам добрага вечара. Мы сустрэнемся з вами ў новым годзе. Мы сустрэнемся з вами заўтра. У нас расклад па стрымах не змяняецца. ДНД стрым размоўны, які я планаваў, ён застаецца на суботу. Калі нічога супер нечаканага не здарыцца, бо ён падрыхтаваны быў яшчэ на папярэднія выходныя, у прынцыпе. І так, я планую, я яшчэ не вызначыўся з гадзіны, але хутчэй усё ён будзе па таму ж раскладу, як і ў буднія дні. То бок пачатак будзе от той же самай гадзіне. Да сустрэчы ў новым годзе. На жаль, мне няма каму я вас адправіць, таму завітвайце заўтра. Да пабачэння.